Разберись. Ангелина, кстати, будет знать, куда там ставить. Иди разберись, там Уже женщина. реклама есть. Иду, иду. Да. Молиться нам надо вместе. По отдельности, да. Сегодня было Всё на белорусской мове, да? на белорусской мове. Все по-польски говоришь, по-польски. Мы в Беларуси живем, не в Польше. Нашим батькам не расскажешь. Возле границы. Я знаю. Нашим батькам не расскажешь. Просто показать можно. Можно показать. Рассказывать нужно. Можно показать, но они скажут. Отличие основное, что на белорусское радио Мария можно позвонить. На польское, ну, тоже, конечно, можно. А откуда? С Белостока? Но здесь можно позвонить по простому телефону Велкому, МТС, городскому и заплатить за звонок совсем другим и дозвониться. Им кто-то. Да. Можно, если хочет по-польски молиться, по-польски молиться. Ну, мы тебе скажем. А вот телефон один. Хорошо, тут мы выключили. Одинокий. Купальник. Хорошо, понял. Давай. Мы. Виктор, ты сам пришел, что ли? Ты сам пришел? Ну, конечно. Тут Маргони, да? Вы берегли. Отсюда ехала, оттуда. Отсюда. Вверх, Не, ну, Марианна сказала, подтянется с Клярой, видишь, стоят. Ну, соберутся. Сейчас же реколлекции идут в Новогрудке. Да, так половина собралась, а половина на август идет. Да, Ну, а меня сюда отправили. Одного? Ну, за всех. Я отца Николая приглашал, он мне сказал, что он реколлекции. Не-не, сейчас не Николай, сейчас Виталий с Громом. Идет. Да. Есть? Что нет? Я отойду подальше. Было 35, и разом съехали. Żyją pijary! Pijary żyją! Maria! Pijary! Krakieli! Maria! Szuczy! Pijary! Krakieli! Maria! Właściciela Szuczy! Brawo! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. И что самое цікаве, вы сегодня первые. Шуша жije? Живее! Живе? Что вас маловато, Шуша. Обещали исправиться. Ну, я сейчас подниму архив. А więc witamy сегодня главного директора pielgrzymki на велосипедах, ojca Виталия Слугу. Молодцы, браво! Ну и скажите, вы приехали со Щучина, и сколько же вы дней ехали? 4. Так Щучин и Дракели, это рукой подать. Как вы ехали? Вы какими, как Моисей водили, а, ойша? Как 160 Моисей. километров. 160 километров. А какой же вы дорогой ехали? Ой, на Белицу. На Белицу. На, ну, Желудок, Белица, Нетич, Фермы. Твермы. Заехали до того крыжа Синтего. Pięknie. Слушайте, это огромнейшая легенда. О Твермах вам расскажу в двух словах, так и есть позволяет время. Это был очень огромный санктуарий тут около Лиды, не сравнивая Тракели. Тракели менее был известен санктуарий, как Твермы. Но пришли тяжелые времена 1900-х лет, и представьте, там на этих фундаментах стояла капличка, заставили этот материал разобрать и построить ферму. И ферма просто развалилась буквально в течение недели. А этот крыш, который там вы видели, до 2007 года находился в Тракелях на сохранении. И в 2007 году этот крыш отдали, и там один из фундаторов поставил вот эту капличку, которую сегодня многие люди туда приезжают. И этот крыш цудовный. Але мы с вами сегодня находимся в Тракелях, Матери Божией Тракельской, королевы наших семей, под девизом «Мария, отули наши семьи». Браво! Zapraszam Was, конечно, на молитвы, помолите przy Matce Bożej. Есть за что, наверное, каждому из нас сказать спасибо. Есть за что сказать, что Мария, ты на самом деле великая в моей жизни, в моем сердце. И главное, помните, хорошая молитва та, которая сегодня идет от чистого сердца. А для того, чтобы ваше сердце наполнилось огромной еще радостью, вода Свинсона вас, соответственно, укрепит и даст вам надею. Dziękuję. Кто ж у вас тут самый младший? Самый младший. Ну. 15 лет. Сколько? 15. 15 лет. Ай-яй-яй-яй. А я успел. Ну dobra, proszę bardzo. А не въедем. Порожек. Мы, как всегда, О, да, еще раз заедем. Пару раз. Им треба скоро заехать. Потом еще раз заедем. Я пойду проверю. Пойди проверь, если что, я буду снимать. Юра, пошел. А что? Мария. Здравась, Мария. Аве, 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 Мария. Здравась, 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 Мария. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Że Rumuny żyje. Żyje. I сколько вас пришло? Слушайте, а кто мне обещал сотню? А кто мне обещал в прошлом году сотню? Так, значит, это так. Для того, чтобы тягнуть, сходите до образу, скажете: «Матка Божия, dziękuję Tobie», залетите в Жирмун и еще раз придете. И нас почти будет сотня. И будет сотня, правда? Нужно исправлять ошибки, которые не делали в течение года. Ну, добро. Слушайте, сегодня у нас на самом деле чуть-чуть по-другому. А по какому понятию по-другому? Мария, otuli наши семьи. Скажите, кто есть сегодня мама и дочка? А кто есть папа и сын и дочка? Ну, тоже хорошо. Но над этим нужно работать и не останавливаться, правда? И в этом есть класс. Смотрите, Мария, otuli наши семьи. Сегодня самая огромная беда в наших семьях, правда? Для того, чтобы сегодня миром руководили прекрасные люди, нам нужен вот это богатство, золото, бриллиантики в семьях заложены. И сегодня каждый из вас, свои дети, вы имеете своих родителей, мамочки, вы имеете своих детей, вы живете для семьи, вы вкачиваете все для того, чтобы эта семья была богаче. Поэтому я вас приглашаю в этот прекрасный наш санктуарий королевы наших семей, чтобы каждый из вас сегодня мог за своих детей помолиться. Дети, помогите за своих родителей. Это нужное дело. Это нужное дело. И каждый из вас старается сделать для того, чтобы в этом было богатство. Хочу заметить то, что сегодня, в этом году, в том, я говорил, что можете записывать листики, где задам оставлять. Сегодня у нас есть отдельное место, где вы можете оставить свои записочки, свои интенции за свои семьи. Сегодня не только мы молимся за вас, пилигримы, но мы молимся целый год. Я вам давал слово, что целый год я буду молиться каждую субботу, вечером, в зимний период 18, летний 19. Мы с людьми молились за каждого пилигрима. Мы молились за все ваши интенции и просили, чтобы ваши семьи были богатые. Желаю, чтобы в этом году праздники, которые мы обходим с вами как юбилейные праздники, Матери Божией Тракельские, дали вам много сил и надежды. Но сейчас скажите, кто же из вас самый-самый маленький? Ярок. Мирослав. Где ты, Мирослав? Мирослав, а как твоя фамилия? Да. Лиза? Лиза. А где твоя Эльжбета? Эльжбетка. А фамилия? Почему? Что, сколько лет? Там кто-то что-то сломает. 13. Прекрасно. С какой ты интенцией идешь в пилигримки? Что ты хотела конкретно попросить Матерь Божию Тракельской для себя? Здоровье? Это хорошо. А кто же самый старший? Потирали где-то. Так. Имя и фамилия ваша? Суркан. Халина. Пенька. Супер. Скажите, а сколько вам километров с Беникони идти? По меркам с Беникони или по меркам Гродно? По меркам с Беникони, по своих мерках. 27 километров. Прекрасно. Слушайте. Хочу для вас, как пилигримы, сказать, что мы очень сильно молились о погоду с людьми целый год. Каждую субботу вечером на мше. И за каждый пилигримок, что придет. То бишь, те, которые пришли, это нужно было вам прийти. То бишь, вы слушали нашу молитву. Вы слышали нашу молитву. И в этом есть радость. То, что вы слышите, как Матерь Божия вам тихонечко шепчет. Как мама своему ребенку, правда? И сегодня каждый из вас может свои даже просьбы, когда будете идти на коленках, посмотрите, там есть реликвии Казимежа. Не забудьте, их можно поцеловать, притулиться к ним, это все увидеть. Для вас это новое чудо будет, да? Но свои просьбы вы можете записать даже здесь у нас вот интенции, видите, да? Все свои просьбы повидите, и здесь можно будет записать в течение, как говорится, светлого дня, сегодня или завтра. Поэтому приглашаем вас до молитвы, до костела, свои интенции в сердцах занесите там, а там дальше приглашаем тут на того, чтобы мы дальше целый год за вас могли бы молиться. Запрашаем. Самому старшему сколько лет? 5 лет. Тихая, покорная, Мария, Мать Божия, небесною любовью прибранная, Мария. А в городе на праздник. Что, Виталик, пошло? Пошло. На катушках где? Я пока приду, я не приду. Z tamtej strony trzeba. Пише Новогрудська. Мікала Арканёла. Да матулі мы идем и любовь свою несем с Новогрудского костела. Вышэй, вышэй! Мікала Арканёла. Не чуваць вас. Да матулі мы идем и любовь свою несем. Яшчэ вышэй, вертачкі! З Новогрудского костела. Выше, выше. Ад Михала Арханёла. Еще раз. Да матулі мы идем и любовь свою несем. Выше руки, выше руки. С Новогрудского костела. Ад Михала Арханёла. Браво. Да матулі мы идем и любовь свою несем. С Новогрудского костела ад Михала Арханёла. Да матулі мы идем и любовь свою несем. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. На веки вечный аминь. Вітаю вас, дорогі пілігрими з Новогрудка. Шлях, напэўна, быў не вельмі лёгкі для вас, праўда? Так как и И легкий. Легкий единственный, знаете сколько? Один день. Мы три идем. То вы три по 5 километров, что ли? Что ж там Новогрудок рукой подать? Ага. Так сколько ж километров? 75. 75 километров. С этого вытекает, что вас пришло 75 человек. Нет? Поделенное на 2. Так получается нечаянно 36 и 35,5. 35,5. А кто же это 35,5? Половинка это кто у нас самый маленький? А кто же самый маленький тогда? У нас все маленькие. Все маленькие? А Да. кто же самый большой? Самый большой — это самый старший. Да. 71. И кто у нас пани? Пани Дана. Данута и фамилия? Данута. Потапчук. Потапчук пани Данута. Pięknie. Слушайте, на самом деле пилигримка — это один из способов молитвы. Мы можем взять ружанец, можем прийти на мшу, мы можем с вами попеть песни, но пилигримка — это тоже в какой-то мере сегодня дает силы и мощи нам для того, чтобы мы могли бы проанализировать свою жизнь. Время пилигримки — это чтобы человек подумал над своими ошибками, о своей жизни, но и при этом это тоже хороший отдых, правда? Вы оставили все свои проблемы, и ваш Моисей повел столько дней, километров вы шли 75. И заметьте, вы получили такую радость от природы. Дождь был? Правильно. Что же за такой пилигримка, за хорошая дорога без дождя? Должны же какие-то трудности у нас быть. Каждый из вас в жизни тоже есть трудности, правда? Не можно сказать, что этих нету трудностей. Трудности нужны. Для чего? Для того, чтобы мы с вами были идеалами. И сегодня главное в идеале — это семья. Нам нужны хорошие семьи, правда? Нам нужны хорошие мамы, нам нужны хорошие женщины, хорошие мужчины и, в конце концов, хорошие священники, правда? Но священники откуда рождаются? Яблочко, зерно, это где в этом яблочке? В семье, правда. Поэтому этот год, особенно в костеле на Беларуси, объявлен год семьи. И мы взяли такой же девиз. Представьте, Мария, отули наши семьи. Потому что каждая семья, она ранимая. Каждая семья имеет трудности, беды какие-то. Поэтому я вас приглашаю сегодня на эти прекрасные часы молитвы, пятница, суббота, чтобы вы свои проблемы семейные оставили здесь. Она очень велика, вы не представляете, насколько она ждала вас. Мы каждую субботу вечером с людьми молились за каждого пилигрима, который придет. За все просьбы, помните, вы писали на листиках свои просьбы в прошлом году, оставляли, и мы это все молились. Мы прошали здоровье. Если получились какие-то чудеса, будем весьма вам благодарны, если вы нам это чудо опишете и пришлете на нашу почту, оставите. Сегодняшнее, в этом году, ваши просьбы можно будет записать даже вот там, в палатке интенции. Там девчата запишут все ваши просьбы, и мы целый год будем просто при Матери Божией молиться за каждого из вас. Также хотел бы поинформировать, после молитвы будет для вас ужин, очень интересный, не скажу какой. Он будет находиться там, как палаточный городок, там будут все палатки, и будет даже возможность большие палатки, чтобы вы могли бы отдохнуть. Там же можно умыть руки или ноги, есть все это предоставлено, и также есть возможность будет покушать чуть-чуть ближе 7 часов. Поэтому всех вас приглашаем, но первично хлеб духовый. Запрашиваем. Ну давай. А то я воды зараз не попаду. О, видите. Ой, как долго это летит, да? Ленточку вверх. Ленточку. Сейчас заходим в костел. Флаг кто-то поставил. Видите, это, Ну да, показывай, куда ехать. Мира, подожди, я интенцию пойду запишу. Пошли со мной. Я не пойду. Тогда иди, сейчас приду. Сейчас придут вещи, заберут с машины, он уезжает сразу. Он не хочет туда ехать. Он не хочет туда ехать, потому что его не найдут. А я пойду сразу словить его. Так, а он так и с этим, что ли? Он уедет, придут, заберут вещи с машины, и он уезжает. Давай, хватит. Можно до хаты идти. Я тоже с другой стороны. Подножки, смотрите, подножки. Поэтому сейчас я стараюсь использовать по максимуму, но непривычно получается. Ну, выиграли. Поведением туда-сюда ногами. Непривычно, не то что сложно, не проблема подбирать туда движение. Просто когда еще не успеваешь соображать, о, класс, раз, а нет, надо отойти еще недалеко. То есть, когда появляется привычка, тогда уже просто и так сразу видно, что мяч вот никуда не отойти. Если что, мы везде. 50 миллиметров, расстояние, что-то почти. То есть это абсолютно идеальное в плане передвижения, в плане перспективы, все как мы видим. Все, что широкоугольник, Десятка, да? Мою 50-ку? А там хіба мікрофон включений? Там через мікрофон. Еще на десятку громче. Так, идем за крыжиком, идем за крыжиком. Видите, впереди крыж. Не отстаем, не отстаем. Улыбайтесь. Музон играл. Вот что там. Откуда это поехало? За алтарем бус стоит. И там это человека мы откуда берем? Алик руководит, что это? Так, Юра снимает план, ну, я другой уже беру быстро. Витя, ты снимаешь. Потом это Юра. Это типа фоновая музыка теперь играет? Это пока да. Заставка, там идут такие эти, с прошлого года, по-моему. Но интернет пока мы ничего не снимаем. Потому что нечего снимать. А вот сейчас пойдет уже все это туда. Давайте я станцую трохи. Так и, пожалуйста. Чешмы. Zmiluj nado mnoju Boże, dziela великое милосердности Твоей и по множеству доброт Твоих очисти беззаконие мое. Отверни обличье Твое от грехов моих, и все беззаконие мое очисти. Oh. Witamy pielgrzymkę Grona! Прекрасно. Pielgrzymka z Grodna. To jest пример tej naszej eparchii. Это пример нашего лица Гродненского. Это лицо нашего костела Гродненского. И сегодня вы принесли каждый свое сердце. Принесли к Матери Божьей Санктуарий королевы наших семьев. Сегодня, смотрите, мы даже выбрали, чтобы девизом этой пелегримки этого года была «Мария, отдели наши семьи». Сегодня является самая главная проблема в наших семьях, что, возможно, нехватка любви, радости, тепла. И вы сегодня, каждый из вас пришел по эту радость, к Матери Божией. Потому что вы принесли проблемы, радость, счастье, надеи своих семей, своих сердец, своей жизни к Матери Божией Тракейской. Очень вас сильно приглашаю, очень вас приглашаю на совместную молитву. Хотел бы сказать, что так как в прошлом году я вам обещал, что целый год мы будем молиться с парафией, со всеми прихожанами Тракейского костела за каждого из вас. И каждую субботу молились все просьбы. Вы очень много понаписывали, очень много. Те, которые были в прошлом году, очень много написали. И мы молились каждую субботу. Если вы получили какие-то чудеса, есть просьба, пришлите нам это чудо, опишите его нам. Пускай это будет очень богатый пример, свидетельства для других людей, для других семей из-за того, что молитва приносит плоды. Сегодня мы немножко поменяли эти просьбы, что не вы будете писать и вставлять при Матери Божией, а можно сразу здесь. Вы видите, сзади нас находится палаточка интенции, можете записать свои просьбы, или спасибо для Матери Божией, или пожелания, что-то более для того, чтобы сафари развивался. Хотел бы первично поблагодарить для ксензов этой пелегримки, для ксенза Павла, который был директором много дней, а сколько дней мы шли? 5 дней. А сколько километров? 135. А скажите, тогда, кто из вас самый маленький? София! София! Как София фамилия? Замойка. А кто еще там меньшего? София. София, и сколько, соответственно, Софии, сколько лет? 3,9. Это подарочек от нас для Софии. А тогда скажите, кто из нас самый старший? Я. А фамилия? Ветчина. Ветчина. 73. Pięknie, brawo для пани Камилы. Первая молодость. Но заметьте, на этом для вас тоже не заканчивается радость. Вы видите, что около меня находится ксендз Павел, который много-много лет здесь каждый из вас встречал. Браво для ксендза Павла! Witam pięknie Was, moi drodzy, z królewskiego miasta Grodno i Wy jako królowie i królewne przyszliście do naszej królowej. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Niech Bóg błogosławi, a Matka Boża Was zawsze wspiera. Cieszę się, że mogę się być z Wami 10 lat od koronacji tego cudownego obrazu. Szczęść Wam Boże. Еще такая просьба, дорогие пилигримы, у нас имеется специальное место для всех пилигримов, которые можете разместить свои палатки. Палаточный городок будет находиться немножко туда правее по моей руке, и там будет полевая кухня. Ужин будет находиться в 7 часов. И там будет, что самое интересное, будут приготавливать панкиши солдаты. Поэтому всех вас туда же и приглашаем. Запрашиваем. Давайте подякуємо і ксендзу Юрію, який кусташ тут другі рок, і він старається, і гэта відочна, і ви, кожен з вас гэта убачыць. Браво, ксендз Юрій, для вас. Мы таксама молились за вас. А сёння ўсе разам тут, у гэтым месцы, мои дорогие, у месцы асаблівым для нас. Няхай кожны з нас памоліцца перад гэтым абразом Мацеры Божай. Заходзім з радасцю, з улыбкой. Належыць кожны дзень, ты вядзеш мяне, Езус, ты заўсёды для мяне. Ты маё жыццё і кожны дзень, ты вядзеш мяне, Езус, ты заўсёды для мяне. Хвалі Тваёй ласкі, Пане, дзе не пагляджу, усюды Ты, любоў Твая са мною. Езус, сапраўды, гэта Алелуя, алелуя. Праслаўляйце Яго ўсе народы, спяшанай песні Яму спявайце, бо Яго ласка заўсёды з намі, а Яго міласць навекі. О, алелуя, алелуя. О, алелуя, алелуя. О, алелуя, алелуя. О, алелуя, алелуя. И Духа Твоего Святого не отверни от мяне. Вызволь мяне от крыви. Боже, збавлення моего, и язык мой будет радостно славить имя Твое. Тихая, покорная, Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная, Мария. Мария, тихая, покорная, Мария, Мать Божия, небесной любовью прибранная, Мария. Мария. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pielgrzymka Pierdawka, prawda? Brawo. И сколько вам километров надо было идти? 25. 25. И во сколько вы сегодня встали? 5 часов утра? Для того, чтобы сегодня прийти ровно на 6 часов? А столько вас маленьких много. Наше будущее. Правильно. Как же, как не мама сегодня научит человека, ребенка Богу? Как же не ребенок, который может, что это за ребенок, который может отвернуться от мамы? И сегодня приходит на эти праздники тот пилигрим, приходит, приезжает, который любит очень сильно Матерь Божию. И сегодня, соответственно, заметьте, Мария, отыли наши семьи. Придет тот, который нуждается в помощи Матери Божией, чтобы притулили их семью. Поэтому всех вас рады видеть. Придете в костел, будете молиться. Также есть такая возможность у нас записать интенции, все просьбы, которые есть в вашем сердце. Можете подойти. Для пилигримов будет, соответственно, присутствовать у нас палаточный городок, немножко туда правее, и будет 7 часов для вас ужин. Всех вас рады. Скажите, только кто у вас самый маленький? Имя и фамилия? Мороз Тимофей. И сколько месяцев? 3 месяца. 3 месяца. Значит, подарок оставим на 3 месяца. Подрастет, его отдадите. А кто еще после? Вот, 2, 3. 3 максимум. Ай, девушки, ну и тебе тогда такой, пока ты уже подросла, и тебе такой. А кто из нас самый старший? Терентий. Сколько километров у вас было? 25. А сколько человек? 30. Хорошо, запрашиваем, идите. Песни спявать будем, тебе знову, знову. Гей, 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 мама Марія, на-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 на, ти у трагедіях нас, Марія, Гей, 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 мама, мама, мама. wieków. Amen. Parafia Bożego Miłosierdzia Lida. Молодежь! Браво! Самая молодежь! Самая молодежь, самая энергичная и самый позитивный дух. Правда? Скажите, пожалуйста, сколько вас пришло человек? 60. 60 человек. А в прошлом году? 59. А, хромает статистика. Хромает статистика. Я таки понял. Был бы пробор, было сотня бы. Это точно. Хорошо, скажите, а кто из вас самый-самый маленький? Как твое имя? Илья. Шмелев. 7. Молодец. Подожди, Илья. Люха, хоть что-то. А у нас еще имеется для тебя подарочек. Смотри. О. Браво, браво, брависсимо. Браво, браво, брависсимо. Браво, брависсимо, браво, брависсимо, браво, браво, брависсимо. О-о. Пенька, слушайте, вы смотрите. Может, вы будете тут хором спевать сегодня? В следующем году. Я вам организую. У нас там имеется сцена огромнейшая. Вся 70 человек, даже целая парафия там станет, поверьте мне. И сколько у вас километров вышло? 21. 21 километр. А во сколько вышли? А во сколько вышли вы сегодня? 10 часов утра? Прекрасно, слушайте. А кто из вас самый-самый старший? Пан Вацлав. А фамилия ваша? Нехвядович. И маете вы сколько лет? 66. 66. Браво для пана Вацлава. И последнее. Вы пойдете сейчас до Матери Божией Дракельской. Каждый из вас в своем сердце что-то имеет, правда? Каждый из нас. Мы же люди все-таки. Ранимые люди. Мы любим сметанку получать, но при этом мы людям обижаемся и больно, когда нас обижают, какие у нас трудности. Сегодня вы вот этой радости и своей боли оставите там, около Марии. Но также вы можете записать потом разные интенции. Вот видите, здесь рядышком стоит интенция, записывают девчата, волонтеры. Для чего? Целый год, каждый вечер, в субботу мы молились за всех пилигримов. Если кто-то из вас получил исцеление в этом году, дайте, пожалуйста, свидетельство. Напишите нам на электронную почту. Здесь очень легко найти наш сайт, очень легко найти нашу электронную почту в этом санктуаре. Напишите. Это просто пример и стимул для других людей любить эту Матерь Божию. Помните, хороший ребенок тот, который любит свою маму, правда? Смотрите, вы дети Марии, правда? И пришел тот, кто любит ее, правда же? Да или нет? Да! Браво! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. То, drodzy pielgrzymi, еще такая просьба. По молитве, там имеется у нас палаточный городок. Чуть-чуть правее туда уйдете, или сюда так зайдете, или через поле, представьте, через сажалки и озера, вы туда заплывете кораблями, и там найдете палаточный городок. Там будут сегодня вас встречать солдаты. И в 7 часов они будут угощать солдатской кухней. Солдаты очень красивые, девчата. Но главное, помните об одном. Должно быть радость в сердце. Поэтому просьба на целые наши молитвенные часа сегодня и завтра радости, чтобы и любви в вашем сердце, особенно для каждого человека, было как можно больше. Запрашиваем. Хей, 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 мама Мария, на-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 на. Ты в Дракелях нас, Мария, сустракай. Хей, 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 мама, мама, мама Мария, на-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 на. Ты в Дракелях нас, Мария, сустракай. Дякує, Мария, за твою любовь, Песни спявать будем, Табе знал, знал. Табе зноў, зноў. Гей, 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 мама Марія, на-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 на. Ты ў тракелях нас, Марыя, сустракай. Гей, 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 мама, мама, мама Марія, на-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 на. Ты ў тракелях нас, Марыя, сустракай. Ой, класс. И, по крайней мере, с ними войдет. Ты туда наставил, а я сюда наставил, чтобы видно было. Прекрасное количество. 30? 28. А кто-то, да, возглавляет самых таких низов. Ну сколько ему? 3 года? Вау! А как же его имя? Демьян. А фамилия? Вот, не отдаст ему подарок сразу. А кто самый старший? О, пани его, да? А прабабушка, а прабабушка как на имя, ма? Ровно? А, ровно. 79, значит, 80. Однажды я подошел к одной женщине и говорю, ну вы еще ж молодая. Я знаю, что ей было 63 года. Я говорю, вы еще ж молодая, ну почему вы так делаете? Прошу, какая молодая? Уже 70 лет. Каких 70? Ну это почти 70. 7 лет туда, 7 лет сюда. У нас однажды был такой профессор истории, и он нам говорил такую информацию. Для истории, 100 лет сюда, 100 лет сюда ничего не значит. Но вы сегодня находитесь в историческом костеле Санктуарий Матери Божией Кракельской, королевы наших семей. Девизом сегодняшнего этого года является Мария, отруби наши семьи. Видите, 10-гвоздя коронации образа, видите. Сегодня это очень значимая дата для каждого верующего человека, того, который знает Матерь Божию Кракельской от таких лет. Это с каждым годом она растет в наших сердцах. И вы сегодня это те, которые самое больше любите, которые не один раз уже любили, правда же? И вы каждый год ходите, но это как в ритуал уже вашей жизни внесено. И в этом есть радость. Поэтому ваши просьбы, которые находятся здесь, вы просто заходите, оставляете, просите. Если кто-то хочет, вы каждую субботу, прошу заметить, каждую субботу с людьми мы молились здесь, в Шухе, вечером в 6, зимний вариант, в 7, летний вариант, на Шухе, за здоровье ваше. Есть такая возможность записать интенцию, у нас имеется отдельное место, вы можете подойти, вам запишут, и мы целый год молимся за всех пилигримов. Без молитвы человек будет сухой, правда, как без пищи. А сегодня самая большая проблема в молитве, проблема и молитва, которая нуждается, это семьи, потому что там есть зерно, там рождается это зерно. И для того, чтобы зерно выдавало плоды, нам необходима мощь молитвы. А сколько вы километров пришли? 22 километра. Прекрасно. Хочу еще вас поинформировать. У нас имеются еще такие огромнейшие палатки. Там дальше вы найдете палаточный городок, и там будет полевая кухня в 7 часов ужин для пилигримов. Потом приглашаем всех туда покушать, а потом, помните, у нас начинается молитва. Программу вы можете изучить непосредственно здесь, в ведущей строке. Всех приглашаем, приглашаем. Proszę bardzo. Я бы пострелял. Pierwsza z pielgrzymki. Ого, солидно. Идем здравствуйте, видишь его. Моя камера. Проснулась Беларусь! Поэтому, так как я просил, а вы выполнили, после того, когда вы помолитесь здесь, в костеле, конечно, что самое интересное, Мария Атули наши и в этом класс, что сегодня, возможно, мама с детьми, мама с дочерью пришли вместе. И даже вижу, что самый маленький ребенок у нас это кто? Тима. А фамилия? Гайдукевич. Гайдукевич. Сколько месяцев? 7 месяцев. Браво! Для этого маленькой Димки. Это маленькая память от нас для Димки. А кто на самый А, еще есть кто-то, да? Яна Гавецкий. Правильно? Да, я уже понял. О. Ну, уже мне подарку не мог сейчас Яна. Санктуарієм Матки Божией, рок родины, ну мутит. Ну ладно, уговорили. Обанкротит меня совсем уже. Держи, Эльза. А кто за самый старший? Proszę pani z Геранион Лена. Хотите сюда, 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 сюда. 5 дней. 136. Нас 238 человек. А пани имя як? Мария. Гашанец. Гашанец Геранин, добро. И вас 100? 138. Запрашиваем. 230. А, 238. Запрашиваем. Кане, клуб там. Клуб там. Ще, еще, еще. Шляхом до нашей мамы, співаючи радостною. Ліда! Піяри! Ракети! Марія! Браво! Лида! Индустриальная. Правильно? Witam Was serdecznie, дорогие пилигримы в нашем прекрасном санктуаре. Это санктуариум Радышка. Мария, представьте, имеет такую мощь своей любви, которая даже на индустриально забрасывает. Знаете почему? Ваша парафия под вызванием. А есть мы с вами что? Друзья? А, договорились, наверное, да? Хорошо. Смотрите, девиз этого года у нас Мария, Атули. Угу. Смотрите, каждая семья это имеет какую-то рану. Каждая семья имеет много радости, много беды. Каждый человек имеет какой-то крест. И сегодня пришел каждый из вас сюда потому, что хочет найти спасение. Хочет поделиться радостью и сказать: Мария, спасибо тебе за чудо, которое в этом году ты сделала для меня. И если это чудо она сделала, будьте добры, напишите мне на электронку, напишите это свидетельство, вот это будет богатство. Богатство. Это будет жизненный пример для других людей, чтобы они молились к Матери Божией Тракельской. Хочу заметить, что каждую субботу вечером с людьми парафии Тракельской мы всегда молились на службе за каждого пилигрима. Все просьбы, которые вы писали в прошлом году, целый год мы читали. Представьте, целый год. И сегодня вы то же самое можете сделать, только записать уже можете вот там даже. Это будет более комфортно, имеет специальное место для записи. Что касается второго пункта, есть специальное место для жилья. Имеется палаточный городок, вы пойдете чуть дальше, там увидите свои палатки, есть огромные по 40 мест палатки, и там есть полевая кухня, где вас приглашают солдаты на 7 часов вечера. Солдатская кухня будет. Поэтому они вас будут приглашать, солдаты, стоять и это делать. Поэтому мы очень рады, что вы нашли свое время, и самое главное, вы показали, что вы Матерь Божию любите. Zapraszamy. Кто у вас самый маленький, забыл спросить? 6 лет. А как твое имя? 7. 7 будет. А как твое имя? Назар. Зданович. Захар. Антихевич. И сколько тебе лет? 6. И это от нас подарки для самых маленьких детей. Пилигримов. Держи. Один отдай другому. А кто у вас самый старший? О, и кто там? 62, пани Анна. Как вы говорите? Дуки. Дуки. Прекрасно. А, 75, пани Станислава. Калинина вышли, так? С дочкой высадили. На этой пилигримке, так? Али вас в другой список занесу. Добра. А сколько километров у вас было? Сколько километров? 20. Прекрасно. Запрашиваем. И несите свою радость и интенции до Марии. Dziękuję. Heja, heja! Давайте Богу славячи Бога, іде група Колосанця Святого. Heja, heja! Ходи з нами шляхом до нашої мами, раючи радосною, ходи з нами шляхом до нашої мами, раючи радосною. А? Какие? Не, мне нормально. Не надо. Старость не радость. Прямая трансляция. Да. Неужели свобода? Молодцы! Это, как вам сказать? Рутина! Рутина пришла, та, которая 6 лет со мной была вместе, правда? Поэтому я вас очень сильно рад видеть. Я все старался сделать, чтобы вам сегодня просто понравилось. Целый год мы просто делали и работали, чтобы каждый из вас сегодня получил изюминку маленькую, вот эту песчинку, зеренка радости. Потому что, приходя в это прекрасное место Матери Божией, мы хотим просто выйти отсюда с большим багажом радости, правда? Как на крыльях. И поэтому все зависит сегодня от того, насколько вы будете открываться. Мы поменяли программу. Программу можете здесь найти. Просто следить, вы видите всю программу, кто не знает. Сегодня не только вы поможете там, сразу, вы можете тоже еще сделать, записать интенции, просьбы в отдельном месте. Место для интенций. Но мало того, вы даже еще можете покушать солдатской кухни, которая будет в 7 часов и находиться в палаточном городке чуть-чуть правее аж туда. Вы уйдете, найдете. Можете идти так полем, можете так идти, вы это все найдете. Поэтому прошу вас, но при этом скажите прилично, кто из вас самый маленький? А имя и фамилия? София. Вас 40. Сколько лет? 3,5 годика. Хорошо. Кто у нас самый старший? Самый старший. Самый старший. 73, пани на имя? Ассора Янина, 73 года. Сколько километров? 25-26 километров. Сколько дней вы шли? Очень много. Не целое. Человек? 78. 75. Вы растете, молодцы. Смотрите, держите тот самый ритм. Запрашивайте. Тихо. Она будет классно, если с этими ветками ты зайдешь и не ставишь что-то не ту самое иконе, да, уступки. А там где-нибудь сбочку ты увидишь, там место найдешь, чтобы никто не трогал. И это будет от слободы. Такой маленький букетик для матери Божьей Трагедии. Правда? Браво для вас. Запрашиваю. Нету? Батарейку свою. Нет? Сейчас я сяду. Вон флаги махают, не? Никто телефона не говорил, да? Ашманская пешая, самая лепшая, мощная, трывалая, самая удалая. Ашмянская пешая, самая лепшая, мощная, трывалая, самая удалая. Ашмянская пешая, самая лепшая, мощная, самая удалая. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ну, ашмяны, ну вы звезды. А знаете почему звезды? Потому что вы сама красиво зашли. Поэтому, представьте, красиво входит тот, который на самом деле получил адреналин с молитвы. То бишь радость молитвы есть видна в наших ногах, в нашей дороге, в нашей ходьбе и также в нашем голосе. И ваш голос очень громко звенел еще там за 3 километра. Все говорят здесь мои волонтеры, кто идет? Ашмяны, говорю. Ашмяны. Это точно, правда ведь? Поэтому приветствую вас, дорогие мои, в нашем прекрасном санктуарии Мати Божией Королевы наших семьях. Сегодня мы имеем в этом году 2019 девиз пилигримок всех целого года «Мария, отули наши семьи». И сегодня каждая семья, она несет какой-то крест, как и каждый человек. А каждый человек имеет семью, правда же ведь? И сестра законно имеет семью? Есть папа, мама. А ксенз имеет семью? Тоже есть папа, мама. Ксенза Анатолий вообще еще и брат есть ксенз. О, видите. Браво для ксенза Анатолия. Что самое интересное, ваша пилигримка сколько дней шла? 4 дня и километров? 110 километров. А сколько у вас человек пришло? 40? 40? 55 человек. А кто из вас самый-самый маленький, скажите? Нет. Вот сюда. Как твое имя? Никита. Фамилия? Завадский. Завадский Никита. Сколько тебе лет? 15. О, и получил от нас такой маленький подарок. А кто из вас самый-самый старший? Ксенз, наверное. Ну ладно, у нас подарков нету. Это слишком дорого обходится. Можете. Слушайте, это очень хорошо. И Грибка, еще раз подкресю, это тоже молитва. И каждый из вас пришел сегодня пешком, тот, который на самом деле считал, что я люблю Матерь Божию. Нет разницы, Шакельская, она, Полтавская, Будагайская. Я иду к Марии, правда. А какой же это сын или дочь, который не любит свою маму? А какие, скажите, мамы, которые не любят своих детей? И мы дети Марии, которые пришли непосредственно к ней. Вы сегодня придете, и вы не поверите, она сверху на вас посмотрит огромным теплом и скажет: Никита, будь счастлив. И если каждый из вас, кто-то получит какую-то просьбу, исцеление, просьба, напишите потом нам это свидетельство на нашу электронную почту или каким-либо другим адресом почтовым вышлите эту информацию. Для вас также, пилигримы, есть такое, что помолитесь, но и у нас имеется еще кухня полевая, солдатская, немножко чуть-чуть дальше, и там палаточный городок. Это всех вас приглашаем тоже посетить. Если кто-то хочет конкретно, чтобы была мша отправлена, по-моему, молились каждую субботу к вечером до Матери Божией Тракельской, ксендз Анаты свидетельство этого. Он целый год не представляет, сколько раз здесь был. Он говорит: вы не представляете, как мне здесь приятно, и как мне здесь просто, как дома. Правда, ксендз Аната? Вот, поэтому он сказал: а в этом году я приду пешком. Идите, в этом есть радость. Поэтому всех вас приглашаем и прошу до молитвы до костела до Матки Божией. Утешатель, Земли святой. Все, идем. Не вы мокры. Радую на вас. O, idą Jurek, proszę Ciebie. Все объединились бы и вдохнули, пришла вновь за меня. Albo хотя бы сделать так, что каждый своей парафии выходит в костел, а встречаются где-нибудь за ними. Все вместе. Все на хрест поднимались. Юра. 300 на 380, 416. В этом году 140. Вот где эти все люди? Что вы делаете? Я люблю тебя! Потому что мы друзья! Я тебе в жизни не покажу. Делай, чтоб люди любили Бога и не держи обиды. Свята родина, город мой. Свята родина, стань для нее родной. Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Witam Was, drodzy z Lidy, święta rodzina, brawo dla Was! Pięknie, że każdy z Was ofiarował swój czas, swój trud fizyczny dla Matki Bożej. Ten rok w szczególny sposób nazywa się w całym Kościele na Białorusi Rok Rodziny. Hasło jednakże tego roku jest Maryja otuli nasze семьи. Przecież każda rodzina ma swój krzyż. Chcemy także zaznaczyć, że cały rok wieczorem w sobotę z ludźmi, z pielgrzymami, z parafią modlili się na mszy świętej za każdego pielgrzyma, który przyszedł za rok 18, w roku 18 i który przyszedł dzisiaj na rok 19. Możecie również swoje intencje, drodzy moi, kto ma w swoim sercu w szczególny sposób zapisać i ofiarować tutaj intencje po lewej stronie ode mnie. Będziemy modlić się cały rok również w sobotę. Druga rzecz, że msza święta będzie 8:30 dla wszystkich pielgrzymów, jednakże za 7:45 Będzie uroczyste wyniesienie obraza Matki Bożej Trakielskiej z kościoła i przywitania przez biskupa wszystkich pielgrzymów. A także jest specjalny namiot dla pielgrzymów. Troszkę z prawej strony, tam trochę dalej znajdziecie i tam również polewая soldacka kuchnia. Zapraszam również, aby zjeść coś smacznego, co tam soldaty przygotowali. Wszystkich Was zapraszam, tylko proszę powiedzieć, kto z Was jest samo najmniejszy? Samo najmniejszy, kto z Was? 22 недели. 22 недели в животе. Nie. Stanie błogosławiony. I to ile? 22 недели? Ой, panie, no, a jak tam imię? Tam. No jak to nie? Kasik będzie. Jak? Nataszka, idź. Ale nie, panie, stójcie tutaj. A to imię jak? Nie, ja знаю, что ты Юля. Tam imię jak? No to dobra, a więc jedno ile? 6 недель, a druga? To dla was, мамуля, nie, nie dla was. Nie, to taka... Nie. To takie prezenty dla waszych dzieci. A wtedy powiedzcie mi, kto na nogach, ile najmniejszy. 9 miesięcy. I dajcie do 9 miesięcy jeszcze. O, a imię? Jan i nazwisko? Żołdek. Jan Żołdek. A teraz proszę powiedzieć, kto samy najstarszy? Młoda pielgrzymka. Młoda pielgrzymka. No dobra, niech tak będzie. Kilometrów, to ile? 24. I grupa pielgrzymka liczy ile osób? 170. 170. Zapraszam serdecznie do modlitwy Sanktuarium Matki Bożej Królowej Naszych Rodzin. Proszę bardzo. Schodzimy w milczeniu i opłyniemy później chleb Matki Bożej koło sanktuarium. Proszę Boga. Słuchajcie, jak stoimy, uklękniemy, zawrócimy w stronę sanktuarium i oddamy hołd dla Matki Bożej. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie wszystkich witamy, a w sposób szczególny pielgrzymów ze wszystkich stron naszej Białorusi, a w sposób szczególny grodeńskiej diecezji. Brawo dla wszystkich! Особливо dla tych, які йшли, не глядячи на дощ, на спякоту, тих, які йшли один день і 8 дзён, тих, які йшли пешу і які їхали на ровери чи може на машинах. Сердечно вас усіх вітаємо у домі нашої мами. За 10 хвилин розпочнуться наші урочистості. У гэтым годзе урочистості у Тракелях яны нязвыклыя. У гэтым годзе азначаецца 25-годдзе абвяшчэння парафіяльнай святыні ў Тракелях дыяцэзіяльным санктуарыю Маці Божай, каралевы нашых сем'яў, і 10-годдзя каранацыі цудадзейнага абразу Маці Божай Тракельскай, а таксама 210 гадоў пабудовы мясцовага касцёла Звеставання Найсвяцейшай Панні Марыі. Можна сказаць, тры вялікія юбілеі: 25 год, 10 год і 210 гадоў. Сёння мы пішам гісторыю. Сённяшні дзень гэтай урачыстасці таксама увойдуць у гісторыю. Можа, хто падскажа дэвіз гэтых урачыстасцяў? Марыя? Давайте, можа, усе разам. Марыя, атулі нашыя сем'і. Яшчэ раз. Марыя, атулі нашыя сем'і. І можа яшчэ грамчэй. Марыя, атулі нашыя сем'і. Ужо заканчваецца пілігрымаванне перад абраз, бо праз некалькі хвілін копія абразу урачыста будзе ўнесена сюды на палявы алтар. Пагэтаму тыя, хто прыйшоў, можа, пазней, прыехаў пазней, не перажывайце, яшчэ будзе час, каб прыйсці і пакланіцца перад цудадзейным абразом. Скажыце, дзе чалавеку найлепей? Найлепей пры бацьках, у бацькоўскім доме, там, дзе на яго чакаюць, там, дзе ён чуецца бяспечны, шчаслівы. Да каго ж пойдзем, як не да маці? Кожны санктуарый Марыйны – гэта дом маці, там, дзе нам найлепей, там, дзе на нас чакаюць, там, дзе нам утульна, там, дзе мы шчаслівыя. Санктуары, як кажа апостальскі нунцыю Беларусі Габар Пінтер, гэта святыя месцы касцёла як палявога шпіталя, захоўваюць памяць вернага народу, які ў нягодах не стамляецца шукаць крыніцаў жывой вады, у якіх можна аднавіць надзею. Гэта месцы святаў і урачыстасцяў, слёзаў і маленняў. Калі мы прыходзім да ног маці без шматлікіх словаў, а толькі дазваляючы ёй глядзець на нас, каб яна сваім позіркам прывяла да нас таго, хто ёсць дарогай, праўдай і жыццём. Так і кожны з нас прыходзіць як дзіця да маці са сваімі радасцямі і смуткамі, са сваімі падзякамі і турботамі, просьбамі і прашэннямі. Кожны з нас, пілігрымуючы сюды да маці, прыносіць цяпер усё тое, што ляжыць на сэрцы. Пагэтаму, напэўна, кожны з вас прынёс сваю асаблівую інтэнцыю. Можна за штосьці падзякаваць, за атрыманыя ласкі, за здароўе, за сям'ю, за нараджэнне дзіцяці, за шчаслівую аперацыю, за тое, што хтосьці выйшаў замуж, жаніўся, заклаў сям'ю. А можа, штосьці не так. Можа, прыносім праблемы, непаразуменні. А можа, прыйшоў не толькі ад сябе. Прыйшоў, бо, можа, хто мяне прасіў у малітве. Можа, каму я абяцаў сваю малітву. З гэтым усім ідзём да маці Тракельскай, да маці каралевы нашых сем'яў. Пагэтаму падчас гэтых урачыстасцяў будзем маліцца за нашыя сем'і, за сем'і, якія патрабуюць малітвы, за сем'і, каб яны былі моцныя Богам, моцныя ў веры. Асабліва за сем'і, якія перажываюць крызіс, непаразуменні, за сем'і, якія не маюць дзяцей. Бо гэта ўсё мы прыносім, гэта наш багаж, бо яна выслухае, яна ўсё перадасць свайму сыну. Бо дзе ёсць маці, там ёсць і сын. Поэтому дэвіз сённяшніх урачыстасцяў: «Марыя, атулі нашыя сем'і». Давайте яшчэ раз. Марыя. О, ну мы ўжо трошачкі весялей. Я ведаю, што пілігрымы стаміліся, але я думаю, што ўжо па смачнай вячэры ўжо адпачылі, з'елі вячэру, набралі трошачку сіл. Праз некалькі хвілін будзе ўрачыста ўнесены абраз. Заспяваем песню. Падчас унясення абразу заспяваем песню «Гвязду слічна wspaniała». A później, jak postawimy już obraz, będziemy śpiewać «O Maryjo, witam Cię». I właśnie tymi modlitwami, tymi pieśniami rozpoczniemy nasze czuwanie. Także na naszych uroczystościach są nasi biskupi, Jego Ekscelencja, ksiądz biskup Aleksander Kaszkiewicz. Trzeba zaznaczyć, że właśnie w tym roku nasz ordynariusz będzie odznaczać 70 год з дня свайго нараджэння. Поэтому вялікія брава для нашага ксяндза біскупа. А ён заўсёды малады і духам, і сэрцам. Таксама з намі прысутны ксёндз біскуп Юзаф Станеўскі, дапаможны біскуп Гродзенскай дыяцэзіі, які ў гэтым годзе ўжо адзначыў 50 год з дня свайго нараджэння, а таксама 5 гадоў біскупскага пасвячэння. Брава і для ксяндза біскупа Юзафа. Як я кажу, што ў гэтым годзе вельмі шмат урачыстасцяў. Дакладная дата заснавання тракельскай парафіі невядомая. Дакументы маглі быць страчаны ў час вайны са шведамі або яшчэ раней. У 1585 по 1733 гады душпастарамі былі тут айцы-езуіты. У развіццё парафіі вялікі ўклад унеслі многія святары. Ксёндз Станіслаў Беняскоўскі працаваў 35 гадоў у другой палове 18 стагоддзя. Пасля развіццём парафіі займаўся ксёндз Юзаф Сідорскі, у пачатку 20 стагоддзя ксёндз Францішак Аляшкевіч, а ў 1922, 1939 гады ксёндз Міхал Шалкевіч. Каля 30 гадоў парафія ў Тракелах не мела пастаяннага святара. Вернікі самі збіраліся ў святыні і маліліся. Доўгі час касцёлам апекаваўся спадар Міхал Трайгіс, заснавальнік касцёльнай маёмасці. Пасля яго смерці ў 1983 годзе яго справу прадоўжыў сын Мар'ян. З 1987 года па 1990 год Божую службу праводзіў ксёндз Вінцэнт Лісоўскі, які даязджаў з суботнікам. У 1900... Браво для ксяндза Пралата! У 1990 годзе па 1992 набажэнства адпраўляў ксёндз Кшыштаф Грошык, францішканін, таксама пробашч парафіі суботнікаў. Ксёндз Анджэй Вітек з парафіі Германішкі таксама некалькі гадоў працаваў у Тракелях. А з 1996 года пробашчам парафіі быў ксёндз Генрык Блажэвіч, ордэн палатынцаў, які жыў ужо ў Тракелях. З 2000 года па 2013 год абавязкі пробашча выконваў ксёндз Павел Галінскі, ксёндз-канонік, які амаль цалкам аднавіў гэтую святыню, які таксама прыбыў з Польшчы на нашы ўрачыстасці. У 2013 годзе яго змяніў ксёндз Александр Рудзевіч. З 2018 года абавязкі пробашча і рэктара санктуарыя каралевы нашых сем'яў выконвае малады энергічны ксёндз Юрый Бяганскі. Такая кароткая гісторыя святароў, якія працавалі ў гэтай парафіі. А цяпер я папрасіў бы ўсіх устаць. Распачынаюцца нашы ўрачыстасці. Zaśpiewają pieśnię Gwiazdo Śliczna Wspaniała i dlatego w tym czasie będzie uroczysto wniesiony obraz. Gwiazdo śliczna, wspaniała, otrokielska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Gdy ptaszkowie śpiewają, Maryję wychwalają, słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach, śpiewają. Słowiczkowie wdzięcznym głosem śpiewają, ach, śpiewają. I my też zgromadzeni poklądajmy Maryi, czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. Czyste serce Bożej Matce darujmy, ach, darujmy. O Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię, o Maryjo, kocham Cię, o Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Як ёсць такая магчымасць, і хто можа, папрасіў бы цяпер укленчыць, бо яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Аляксандр прачытае спецыяльную малітву, акт оферования się Matce Bożej Trokielskiej w macierzyńską opiekę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, Matko nasza, my dzieci Twoje, naśladując naszego Pana Jezusa Chrystusa, pragniemy oddać Tobie na własność nasze serca, cnoty i zasługi, nasze słabości, nędzy, nasze prace i wypoczynek, nasze modlitwy, nasze nadzieje, abyś, Matko ukochana, mogła rozporządzać nami jako prawdziwa własność Twoją. Pod Twoją opieką i Twoim kierownictwem pragniemy wszystko czynić, co jest w naszej mocy, aby Królestwo Chrystusowe wzrastało na naszej ziemi. Gorąco pragniemy, aby Chrystus zamieszkał w naszych sercach, naszych rodzinach, parafiach, diecezji i w całym kraju. Błagamy Cię, nasza Matko Miłosierdzia, abyś nas uchroniła od nieszczęść, katastrof i wojny, abyś nas zachowała od brudu zepsucia moralnego, aby małżeństwo u nas były święte, aby nie było pośród nas nienawiści, ale bratnia miłość, aby młodzież nasza garnęła się do Boga, a dzieci nasze były niewinne. O miłosierna Matko, uproś naszym matkom laskę świętości, a ojcom trzeźwość, umiłowanie mszy świętej i wytrwanie wierze. Poślij nam świętych kapłanów, aby swoim nieskalanym życiem i żywą wiarą prowadzili nas do Boga. Zachowaj nam Ojca Świętego Franciszka, aby nas wszystkich zapalił miłością Bożą, byśmy się wszyscy stali własnością Twoją i Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża Trokielska, módl się za nami. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, błogosław wszystkie dzieci. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Można usiąść czy wstać. Obraz Matki Bożej uroczysto został wniesiony na ołtarz polowy. To dokonali przedstawiciele parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Lidzie, Lida Slobudka, gdzie proboszczem jest ksiądz prałat Wincenty Lisowski. Właśnie on po 30-letniej nieobecności kaplana tu w tej parafii od 1987 roku dojeżdżał sobotnik do Trokiel z posługą duszpasterską i dalej krzewił i rozwijał kult Matki Bożej. A teraz prosimy Jego Ekscelencję księdza biskupa Aleksandra Kaszkiewicza, ordynariusza naszej diecezji, jak już mówiłem, który w tym roku obchodzi 70. rocznicę swoich urodzin. Prosimy w sposób szczególny o powitanie i dobre słowo dla nas wszystkich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początku odpustowej uroczystości u honor Maci Bożej, Królewy naszych siemiał, Вельмі сардэчна вітаю кожнага з вас, узлюбленыя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія пілігрымы. Дзякую вам, што адчулі патрэбу сэрца і прыйшлі на спатканне з Марыяй, Маці Божай, у наш дыяцэзіяльны санктуарый у Тракелях, які сёлета перажывае юбілейныя даты. У гэтым годзе адзначаецца 25-годдзе абвяшчання парафіяльнай святыні ў Тракелях дыяцэзіяльным санктуарыем Маці Божай, Каралевай нашых сем'яў, і дзесяцігоддзе каранацыі цудадзейнага абраза Маці Божай Тракельскай, а таксама 210-годдзе пабудовы мясцовага касцёла. Менавіта для нас гэта добрая нагода, каб праз свой удзел ва ўсялетніх урачыстасцях і шчырую малітву выказаць нашую падзяку Богу за яго шчодрыя дары, якімі нас кожнага адорвае. Мы прыходзім да Нябескай Маці з дзіцячым даверам, што яна нас не пакіне, што ахіне кожнага сваім матчынным заступніцтвам і прыйдзе з дапамогай у кожнай нашай патрэбе. Таму мы прагнем даверыць Марыі ўсё, што носім у сваіх сэрцах, нашыя радасці і смуткі, поспехі і няўдачы, клопаты і непакоі. Хочам даверыць у чарговы раз Нябеснай Маці усе нашыя сем'і, сем'і нашай краіны, каб у кожным доме нашай бацькаўшчыны панавала еднасць і згода, добразычлівасць і сапраўдная любоў. Няхай Марыя выпрошвае ў Езуса Хрыста для кожнага з нас патрэбныя ласкі, каб наша вера магла ўзрастаць, каб нашыя парафіяльныя супольнасці і ўвесь гродзенскі касцёл, які перажывае першы дыяцэзіяльны сінод, крочыў дарогай, вызначанай праз Божага Сына, нашага Пана і Zbawcu. Drodzy bracia i siostry, nasze tegoroczne spotkanie z Maryją przebiega pod hasłem Maryjo, otul nasze rodziny. W czasach obecnych zauważamy, że współczesna rodzina jest zagrożona przez wiele czynników. Na naszych oczach rozgrywa się prawdziwy dramat, jakim jest rezygnacja z ochrony prawdziwych wartości, z obrony wiary, nadziei, miłości, z obrony Bożych przykazań i chrześcijaństwa, z obrony Bożych przykazań i chrześcijaństwa, z obrony Bożych przykazań i chrześcijaństwa. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Pod Twoją obronę. Matko Boża Trokielska, jeszcze некалькі об'яв. Празней будзе спецыяльная малітва Апель Марыйны. І на гэты апель, на гэтую малітву нам будуць патрэбныя свечкі. Поэтому, хто ўзяў свечку, вельмі добра, хто не мае, то можна там купіць у палатках. Вельмі шмат прадаюць розных свечак. Патрэбныя нам будуць свечкі на працэсію, калі мы будзем ісці перад мшой пастэркай. Таксама, то хацелася б прыгадаць, што хто не мае свечку, то можна набыць. Зараз амаль за 20 хвілін распачнецца святая імша. Святую імшу будзе адпраўляць для нас яго эксцэленцыя ксёндз біскуп, дапаможны біскуп нашай дыяцэзіі, ксёндз біскуп Юзеф Станевскі. Ужо пашоў. Хачу сказаць, яшчэ раз нагадаць, што ў гэтым годзе для яго год гэта юбілейны. Ён адзначыў 50-годдзе, а таксама 5 гадоў сваёй біскупскай сакры, біскупскай паслугі ў гродзенскай дыяцэзіі. Падчас святой імшы нам будуць дапамагаць, спяваць нашы семінарысты, семінарыйны гурт «Аве». Давайце, можа, прывітаем іх. І хацелася папрасіць, каб таксама разам з намі перад святой імшой яны заспявалі некалькі песен, каб нас трошачкі развесяліць. Гэтая святая імша будзе імша для пілігрымаў. Таксама падчас гэтай святой імшы будуць з намі маліцца розныя святары, многа святароў, асабліва малады святар, святар неопрэзбітар, які ў гэтым годзе атрымаў пасведчанні святарскія. Гэта ксёндз Артур, ён салезіянец, які цяпер працуе ў Смаргоні. Я думаю, што мы пазней яго ўбачым, ён ужо прыгатаўліваецца да святой імшы. Также mszę świętą będą koncelebrować kierowniki pielgrzymek i również księża, którzy szli w pielgrzymkach. Jak już powiedziałem, witamy na tej uroczystości nasz seminaryjny zespół Awe, który swoimi pieśniami upiększy liturgię, naszą modlitwę. A my pomożemy im w tym. Pomożemy? Dlatego wszyscy pielgrzymy, wy macie chusteczki, wy macie flagi pielgrzymkowe. Dlatego ja wiem, że może już ciężko, zmęczeni, ale w sposób szczególny podczas Piosenek. W czasie trakcie śpiewania można machać, pokazać, że my jesteśmy młodzi i żywi. Tak czy nie? Nie jesteśmy zmęczeni. Семінарыйны музычны гурт «Аве» быў заснаваны ў 1993 годзе. Многія ўрачыстасці ў дыяцэзіі, спатканне моладзі і дзяцей, парафіяльныя фэсты ёсць добрай нагодай, каб разам з семінарыстамі праслаўляць Бога праз спевы і танцы. Назва «Аве» паходзіць ад лацінскага слова і абазначае як радаснае прывітанне «Вітай». Гэтым прывітаннем распачаў абвяшчэнне падчас звеставання арханёл Габрыэль. Таксама просім гурт «Аве» праспяваць, можа, цяпер некалькі песен, якія будуць спяваць падчас святой імшы. Так як яны яшчэ прыгатаўліваюцца, можа, гістарычная даведка. Паводле гістарычных звестак, першы парафіяльны касцёл у Тракелях пабудаваны ў 1500 годзе Марцінам Гаштольдам, віленскім і троцкім ваяводам, пад назвай «Касцёл адведзену на свяцейшай Панны Марыі». Але Юрый Ахмянскі датай заставання касцёла, які паўстаў на ахвяраванні роду баярскіх, лічыць год 1468. Падчас нашэсця маскоўскага войска касцёл быў разбураны. На яго месцы ў 1674 годзе быў пабудаваны невялікі будынак са старога дрэва, крыты саломай. Дзякуючы намаганням езуітаў, у 1687 годзе была пабудавана новая святыня, але ў час баёў са шведамі 1705 год яна была знішчана пажарам. Стараннямі езуітаў і парафіян новы касцёл быў пабудаваны ў 1758 годзе. Сучасная драўляная святыня пабудавана ў 1809 годзе Стэфанам Незабытоўскім, а ў 1866 годзе была грунтоўна адноўлена ксяндзам Юзафам Сідорскім. Пазней касцёл яшчэ некалькі разоў аднаўляўся. Апошні раз рэстаўрацыя адбылася пад кіраўніцтвам ксяндза Паўла Галінскага. Тракельская выява Маці Божай з'яўляецца копіяй абраза Маці Божай Снежнай з Рыму. У Беларусі яна лічыцца адной з лепшых іканаграфічных копій спісаў Маці Божай Снежнай з рымскай базілікі. Аўтар невядомы. Не ўстаноўлены дакладны час з'яўлення абраза ў Тракелях. Магчыма, ён быў тут з самага пачатку існавання касцёла. Гэта значыць, ад пачатку 16 стагоддзя. Таксама верагодна, што абраз быў намаляваны і прывезены з Вільні каля 1595 году. Паводле гэтай версіі, ён быў замоўлены на ахвяраванні айцоў-езуітаў, якія ў тыя часы былі ўладальнікамі суседніх двароў у дворышчах. Абраз некалькі разоў аднаўляўся, першы раз у другой палове 17 стагоддзя. Падчас адбудовы касцёла пасля пажару тады невядомы мастак дамаляваў постаць святога Казіміра Ягелончыка. У 1734 годзе на абразе з'явілася сукенка Марыі дзіцятка Езуса. Усе тры асобы на малюнку мелі кароны. Вернікі назвалі абраз Маці Божай Тракельскай Панна Тракельская. Пасля нашэсця шведаў у 1738 годзе, калі касцёл быў спалены, неабходна было другі раз аднавіць абраз, які цудоўным чынам уцалеў і быў знойдзены ў попеле набожнымі жанчынамі. Невядомы сляпы пілігрым, які прысутнічаў у час знаходкі, пачаў бачыць. Ён аднёс абраз у лес і схаваў яго ад бязбожнага ворага. Аб гэтай гісторыі ўспамінаецца ў старадаўняй песні аб Маці Божай Тракейскай, найслічнейша панна і Маці Бога адзінага, якую склалі самі вернікі. А ў 1769 годзе з'явіўся і гімн. Выява Маці Божай Тракельскай закрываецца абразом святога Ізідора, апекуна земляробаў. Культ Маці Божай Тракельскай развіваецца з часоў яе цудоўнага выратавання з пажару. Дарагія браты і сёстры, прыгатаўліваемся да святой імшы. Літургію слова для нас прачытаюць Прадстаўнікі гродзенскай пілігрымкі. Хацеў бы папрасіць таго, хто спявае псальм, каб разам з намі працвічыць мелодыю. Просім прадстаўнікоў гродзенскай пілігрымкі, каб працвічыць мелодыю псальму. І зараз таксама гурт Аве разам з моладзю заспяваюць наступную песню. Словы псальму будуць наступныя. Велькі всрут цебе, свенты Ізраэля. Можа, паўторым. Велькі всрут цебе, свенты Ізраэля. Яшчэ раз. Велькі всрут цебе, свенты Ізраэля. Ну і заспяваем. Wielki wśród Ciebie, święty Izraela. Wielki wśród Ciebie, święty Izraela. Może jeszcze raz dla upewnienia. Wielki wśród Ciebie, święty Izraela. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Дзякуй вялікі за прыгожы спеў. Но мы ведаем словы псальму «Велькі всрут себе, свенты Ізраэля». Мелодыя вельмі лёгкая, якую мы вельмі ведаем, знаем, спяваем у сваіх парафіях. Поэтому актыўна, мужна дапамагаем спяваць у літургіі. А цяпер просім наш семінарыйны гурт Аве распачаць спевы і прыгатавацца да святой імшы. Можа, прывітаем яшчэ раз іх апладысментамі. Так як яны яшчэ прыгатаўліваюцца, давайте мы, старэйшае пакаленне, але мы маладыя, заспяваем традыцыйную песню, пакажам моладзі, як патрэбна спяваць. Добра? Ідзьмы тульмы сеяў дзядкі. Номер 283А. Ідзьмы тульмы сеў як дзядкі, до сэрца Марыі маткі. Чи нас ненька життя труд, чи то війни черні бруд. Голосней! Ідьми угофним кроком, жевним серцем лзавим оком. Serce to zna dzieci głos, odwróci bolesny cios. A to serce dobroć sama, najczulszej z córek Adama. Jest otwarte w każdy czas, samo szuka, wzywa nas. Pójdźcie do mnie, dziadki moje, wyczerpnijcie łaski zdroje. Kto mnie znajdzie, życie ma, temu Syn zbawienie da. Pójdźcie do mnie, dziadki moje, wyczerpnijcie łaski zdroje. Kto mnie znajdzie, życie ma, temu Syn zbawienie da. Пусть Мария нам осветит путь, зажжет нас огни. Если станем мы единством, сможем за Христом идти. Даже когда не просто сделать шаг, вот ведь ты не одинок, только сердце не прячь, чтобы не потерять шанс на новую жизнь, светом не помешать, только две любви не дадут нам пропасть, ближе Богу держать. Только сердце не прячь, чтобы не потерять шанс на новую жизнь, светом не помешать, только крылья любви не дадут нам упасть, ближе Богу держать. Главное, что с нами рядом Бог и преграда зло. Отец небес, Отец всех нас, греет своим теплом. Постарайся не сойти с тропы, ты не одинок, только сердце не прячь, чтобы не потерять шанс на новую жизнь, светом не помешать, только крылья не дадут нам упасть, ближе к Богу держать. Только сердце не прячь, чтобы не потерять шанс на новую жизнь, светом не помешать, только крылья любви не дадут вновь упасть, ближе к Богу держать. Раз, два. Стою в Твоем я храме, Господи святой, склоня колени очи опусти. И чувствую, что смотришь, Ты живой, меня своею благодатью одари. Спасибо, Господи, за жизнь мою, за то, что пред Тобой. А давайте мы все устанем, покажем, что мы молодые, поднимем свои ленточки, флаги. Хотел бы попросить, может, подойти ближе сюда те, кто тримають флаги пілігрима. Каб мы бачили, хто прийшов, бо гэта імша для пілігрима особливо. Давайте поднимем все свои ленточки. Бачу желтые Гродно, зеленые Волковыск, синие Ашмяны, Бенякони, Новогрудок, Лида, розные парафии. Так, Лида там далей, бачу, Лида Фара. Крамяница бачу флаг, Воронова, Щучин. Святую імшу для нас адпраўляе яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Юзеф Станеўскі, які ў гэты год, асабліва дзякуе за 50 год свайго жыцця і 5 год біскупскага пасвячэння, служэння для гродзенскага касцёла. Таксама вітаем усіх святароў, асабліва святароў маладых неопрэзбітараў, ксяндза Рамана Вайцеховіча, ксяндза Эрнаста Мікалайчыка і айца Артура Ляшнеўскага, якія разам з ксяндзом біскупам ідуць і будуць цэлебраваць эту святую імшу. Жизнь моя идти с тобою рядом, ты только пусть мне это укажи. Все невзгоды, беды лишь награда, а что прошу ты нас объедини. Спасибо, Господи святом, склоня колени очи опусти. И чувствую, что смотришь ты живой, меня своею благодатью одари. Спасибо, Господи, за жизнь мою, за то, что пред тобою я стою. Давайце весялей, падымем нашы лентачкі, флагі, бо мы не стаміліся, мы маладыя духам. Тебя, о Боже, Боже, пусть дух единства в жизни нам поможет, поможет нам, поможет нам. Поможет нам. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, laska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. W te dni Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem do górnej krainy, aby odwiedzić Elżbietę, aby zanieść dla niej dobrą nowinę o tym, że pod jej sercem zamieszkało Słowo Boże, zamieszkał Syn Boży Jezus Chrystus. Wybrała się z pośpiechem i mówimy, wyszła w pielgrzymkę, pierwszą pielgrzymkę. Dzisiaj my przychodzimy tutaj do tronu Matki Bożej w Trokielach, do ołtarza diecezji dnia dzisiejszego, wszyscy jako pielgrzymi. I z daleka, i z zagranicy, i z bliska, i tu parafianie, aby tu na tym ołtarzu złożyć naszą wiarę, złożyć nasze serca, aby podzielić się swoją wiarą. Dzielę się wiarą dzisiaj razem z nami i dziękuję Bogu za dar powołania neoprezbiterzy, tu stojący obok ksiądz Ernest, ksiądz Roman i ksiądz Artur, jak również wszyscy tu kaplani, bo będziemy składać najświętszą ofiarę jako podziękowanie Panu Bogu za dar powołania. Ale kochani, również wszyscy wy przychodzicie swoimi intencjami, przychodzicie również swoją wiarą, aby tutaj dziękować, aby tutaj wypraszać i aby tutaj dzielić się. Dlatego wszyscy wy, którzyście obchodzicie jubileusze związków małżeńskich, ślubów i wszyscy, którzy obchodzicie i dziękujecie za dar powołania i dar życia zakonnego, a szczególnie młodzież w tym XXI wieku, która z odwagą przychodzi. Niech ta nasza wspólna modlitwa nas tu obecnych i tych poprzez nasze modlitwy i nasze intencje, których mamy w sercu, i tych, którzy łączą się z nami dzięki Katolik Baj, Grodniędziec Baj i Radio Maryja, tu u nas na Białorusi, połączymy się i jednym głosem będziemy Bogu dziękować za to, że mamy Boga w sercu i za to, że umiemy im dzielić się z innymi. We wszystkich waszych intencjach, we wszystkich tych troskach i prośbach, z którymi dzisiaj stoicie przed tronem Bożym, składam tą najświętszą ofiarę. Byśmy mogli godnie sprawować najświętszą ofiarę, przeprośmy Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Wszego błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chrystem, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, z Twojego natchnienia Najświętsza Maryja Panna, która nosiła w łonie Twojego Syna, nawiedziła Elżbietę. Spraw, abyśmy byli posłuszni nakazom Ducha Świętego i zawsze mogli z Maryją Ciebie uwielbiać. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читание книги пророка Сафонии. Радуйся, дочка Сиона, триумфуй, Израиль. Веселися и радуйся от усяго сердца, дочка Иерусалима. Отменил Пан присуд над тобою, прогнал ворога твоего. Пан, король Израиля, посярод цябе, ужо больш не убачыш зла. У той дзень скажуць Ерузалему: не бойся, і Сіёну: няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй, будзе цешыцца табою ў весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму. Гэта Слова Божае. Wielki wśród siebie, święty Izraela. Wielki wśród siebie, święty Izraela. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Będę miał ufność i bać się nie będę. Bo Pan jest moją mocą i pieśnią. On stał się dla mnie zbawieniem. Wielki wśród siebie, święty Izraela. Wy zaś z weselem czerpać będziecie wodę ze zdrojów zbawienia. Chwalcie Pana, wzywajcie Jego imienia. Dajcie poznać Jego dzieła między narodami. Przypominajcie, że wspaniałe jest imię Jego. Wielki wśród Ciebie, święty Izraela. Śpiewajcie dla Pana, bo uczynił wzniosłe rzeczy. Niech to będzie wiadome po całej ziemi. Wznoś okrzyki, wołaj z radości, mieszkanko Syjonu. Bo wielki jest pośród Ciebie święty Izraela. Wielki wśród Ciebie, święty Izraela. Czytanie z listu świętego Pawła, apostoła do Rzymian. Bracia, miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego, podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom świętych. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Oto Słowo Boże. Alleluja, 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 alleluja. Błogosławiona jesteś Panno Maryjo, która uwierzyłaś, że spełnią się słowa powiedziane Tobie od Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Umilowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, cieszcie i raduj. Natchniony autor dzisiaj w pierwszym czytaniu wszystkich nas, dzieci Bożych, tutaj zgromadzonych, ale również i za pośrednictwem przekazu poprzez radio i telewizję zachęca i mamy powód do radości, o którym to wspomniał na początku naszej uroczystości nasz pasterz biskup Aleksander Kaszkiewicz, kiedy przywołał te daty, te wydarzenia, bo 210 lat temu wybudowana właśnie ta świątynia parafialna. Potem po długich dziesięcioleciach, a więc 25 lat od tego momentu, kiedy ten dom Boży wymodlony, przemodlony, bo dom, w którym spotyka się człowiek z Bogiem i Bóg z człowiekiem, został ogłoszony sanktuarium diecezji grodzieńskiej. A Maryja w obrazie Matki Bożej Trokielskiej, Matki Bożej Nawiedzenia, właśnie ten, na który patrzymy naszymi ludzkimi oczami i sercem, został nazwany królową naszych rodzin. Maryja królowa naszych rodzin i dlatego dużo nas dzisiaj tutaj jest. O naszej, o waszej pobożności i o czci oddawanej przez nas, nasz lud tu w Trokielach również doszła wiadomość i do Rzymu, do Ojca Świętego i dlatego 10 lat temu został ten obraz koronowany papieskimi koronami, aby potwierdzić, aby zaznaczyć, aby rzeczywiście mieliśmy dumę i gordość. Dzisiaj przychodzimy i w jeden dzień, powiedzmy tak, dziękujemy, obchodzimy te uroczystości. Każdy z nas pielgrzym. I dlatego od dawna człowiek pielgrzymował, a więc jako pielgrzym można powiedzieć i tak tłumaczy się jako wygnaniec, jako cudzoziemiec. Szedł, zostawiał dom rodzinny. To, co miał, szedł, aby spotkać się z Bogiem, szedł, aby uczcić święte miejsce, czy to Ziemia Święta, gdzie stąpały stopy Syna Bożego Jezusa Chrystusa, czy to do Rzymu, a więc do progów apostolów Piotra i Pawła, czy również Santiago de Compostela, tam, gdzie święty Jakub, a więc najważniejsze te trzy sanktuaria, pielgrzymki. Jednak lud wierny pragnął spotkania z Bogiem i dlatego wyruszał i dlatego również my wyruszyliśmy 25 lat temu, wy czy wasi poprzednicy, wasi rodzice, a więc ci, którzy mieli Boga w sercu, aby wyjść z swego domu rodzinnego, aby okazać tą wiarę, aby dzielić się wiarą, aby zasiać niejako ziarnem Słowa Bożego naszą ziemię, aby wzrosła na tej ziemi jeszcze bardziej miłość i zgoda, solidarność, miłość do Boga, ale również i do człowieka, aby była zgoda i pokój. I ten szlak pielgrzymi dzisiaj wy stanowicie, dzisiaj wy podtrzymujecie. I dlatego wyruszamy i przebywamy. I dlatego mamy radość, wszyscy wy, niezależnie od tego, na kolki dzień wy szli w pielgrzymcy i kolki kilometrów, dziesiątków kilometrów wam trzeba było преодолеть, ale my ведаем, что не километром и не часом odległością odмирается, вымирается наша присутность czy bliskość do Boga, bo Моисей водил пілігримку про 40 лет, а можна було хутчэй дайсці, бо ён вёў і ён, Бог патрабаваў блізкасці сэрца чалавека да яго. Сёння мы, дарагія браты і сёстры, у гэтым шляху пілігрымім ідзем і абвяшчаем Евангелле, прыходзім. І таму сёння, як казаў святы Ян Павел II, wielkość człowieka nie mierzy się potęgą, siłą fizyczną, majątkiem, ale mierzy się sercem. A papież Franciszek powie, że młodość człowieka, jego stan młodości nie liczy się liczbą lat od urodzenia, ale stanem duszy. I dozwólcie, że сёння, звяртаючыся się do was, niezależnie od tego, kto сколько мае год, kto jaki raz przyszedł do гэтага санктуарыум, буду звяртацца до вас, як до людей маладых духам. А понекąd маладых духам, то таксама звярнуцца до вас з местом апошняй адхартацыі папы Францішка «Хрыстус вівіт», «Хрыстус жыве», якой ён звярнуўся да моладзі ўсяго свету і да ўсяго люду Божага, каб прыблізіць маладога Езуса Хрыста. І ўжо на пачатку гэтай адхартацыі папа піша: «Хрыстус жывы, Хрыстус жыве». І таму мы сёння тут, бо мы верым, што ён жыве, што ён жывы. Не толькі тады, 2000 год назад, калі прыйшоў да апосталаў і сказаў: «Супакой вам», але ён прыходзіць заўсёды да нас, жывы, у святой камуніі, у сакраментах, прыходзіць тады, калі мы адчыняем нашыя сэрцы. І папа просіць нас, каб мы гэтай маладосцю Езуса Хрыста жылі, бо, як сам кажа, ён у 33 гады збавіў свет. І сённяшнімі меркамі можам сказаць, што ён быў малады дарослы. Калі мы сузіраем нашыя фотаздымкі нашых урачыстасцей, не толькі нашых, праз інтэрнэт, Католік Бай, Гроднензіс Бай, другія носьбіты электронныя, таксама і праз нашыя часопісы чы газеты, часамі некаторыя кажуць, што касцёл толькі для старэйшых, для людзей уже сталых. І таму папа Францішак звяртаецца да нас усіх. Кажа, калі ты таксама так мяркуеш, але маеш Езуса Хрыста ў сэрцы, ты маеш права і ты павінен учыніць гэты касцёл маладым праз сваю прысутнасць. Прыйдзі і будзь у касцеле. Раскажы пра сваю веру, падзяліся сваёй верай, але таксама падзяліся тымі турботамі, якія ты перажываеш, і не маўчы, але скажы. І гэта не ўчыніш, калі толькі будзеш сачыць за жыццём касцёла ля інтэрнэта, тэлебачань, нават і гартаючы тую ці другую кніжку рэлігійную ці газету, не пры камп'ютары і не на канапе, седзячы выгодна і нават не спаглядаючы з балкона, што хтось там ідзе і хтось моліцца, але трэба выйсці, трэба ісці. Касцёл мы ад гэтага алтара і алтароў нашых святынь вельмі часта заахвочваем нас, каб ісці ўслед святых і благаслаўлёных. Дзякаваць Богу, наша зямля поўная лічных святых і благаслаўлёных, якія аддалі жыццё за другога чалавека, за сем'і, якія служылі прыкладам малітвы і падданасці волі Божай. Але, як кажа папа Францішак, каб мы не былі толькі ксеракопіі, мы, прысутныя тут сёння, якія крочым пілігрымкай нашай веры і нашага жыцця, каб не толькі былі дакладнай копіяй, не толькі так, як мы капіруем файлы і адсылаем іх другім, але каб мы самі прайшлі, каб мы прайшлі нашу дарогу, бо кожны з нас паклікана да жыцця воляй Божай, і кожнаму з нас Бог даў сваё заданне, сваю дарогу, дарогу святасці і да святасці. І таму кажа, калі мы будзем толькі паўтараць іх і ісці толькі за імі, але забудзем пра сваё жыццё, пра нашу адказ на волі Бога, то мы учынім гэты свет бяднейшым, бо ён не атрымае нашай радасці веры. Таму, дарагія браты і сёстры, калі ідзем у пілігрымцы нашай веры, то мы павінны глядзець, так як мы кажам, што кожны чалавек, кожны з нас прысутных і наогуле кожны чалавек мае тыя адметныя рысы, толькі яму прысушчыя. Как мы говорим, отпечатки пальцев, толькі ў нас, толькі мае, не паўтараюцца. Так само, як зраніца ока, а венц это клетчатка, сетчатка, толькі ў мяне, і таму гэта знак, што я павінен глядзець на Бога і на Божыя запаведзі і на жыццё маім людскім вокам, так як я бачу. І сёння мы ўсе сузіраем Маці Божую абразе, Маці Божай Тракельскай, і дзякуем ей за тое, што яна трымае дзіцятка Езус на сваіх далонях. І так, як казалі сёння і дэвіз сённяшняй пілігрымкі ўрачыстасці Маці Божая, атулі, прытулі таксама і нас да свайго сэрца, апякуйся намі, а можа нават вуснамі святога Казіміра Каляревіча кажам і дзякуем, што яго выслухала і нас выслухоўвае. І таму важна, каб мы сузіралі, бачылі не толькі тое, што відаць нашым вокам фізычным, але таксама і нашым сэрцам. А наш далонь, як кажа святы айцец Францішак, тую радасць, тую навізну Евангелія мы чуем нашым вухам, успрыймаем, разважаем нашым розумам, сопоставляем, але гэта ўсё адкладваецца ў нашым сэрцы, якое поўнае Бога не можа быць закрытае толькі для сябе, бо спазнаўшы Бога, мы маем абавязак ім дзяліцца, і кажа, сённяшні свет больш патрабуе Евангелія на нашай далоні, не толькі словам у Святым Пісанні так, на катэхезе так, але свет патрабуе Бога на нашай далоні, Бога в учынку. І таму гэты знак, наш асабісты, нашы адпечаткі пальцаў, яны павінны застацца, яны сведчаць аб нашым крочанні ў гэтым свеце і крочанні верай. Калі я дакранаюся ці працягваю нашу сваю далонь на знак супакою, знак дапамогі, кажам, падаць кубак вады, адмысловы кавалак хлеба, адчыніць дзверы таму, з кім даўно ўжо не размаўляў, і прыйсці з дапамогай састарэлым людзям, адзінокім. Гэта сённяшняя Евангелія, гэта знак. І папа Францішак Запрашае і просіць усіх нас, маладых духам, да крочэння. Бо Касцёл заўсёды мае быць у пілігрымцы, не можа застацца і только сядзець. Таму няхай сённяшняе свята, сённяшняя ўрачыстасць і воскліч нашай радасці, благаслаўлёная ты між жанчынамі, як сказала гэта падчас наведвання święta Elżbieta, niech również będzie i u nas dzisiaj te wolanie i pragnienie, i radość z tego, że Bóg zamieszkał pod sercem Najświętszej Maryi Panny, ale i to, że On mieszka w sercu każdego z nas. I abyśmy umieli tą wiarą podzielić się, abyśmy umieli tą naszą wiarę rozmnożyć, jak Chrystus Pan rozmnażał chleb, aby nakarmić rzesze. Dlatego tutaj, w tym sanktuarium, gdzie Maryja nas wysłuchuje, weźmy dla siebie odrobinę tego ziarna wiary, aby wzmocnić swoją, ale również weźmy tej wiary, tego ziarna Słowa Bożego, tych przeżyć, tej radości, aby zanieść i niosąc go do domu, również hojnie siać. Zanieśmy tą wiarę do tych, z którymi studiujemy, uczymy się, odpoczywamy, pracujemy. Powiedzmy im o tym, co moje, co Twoje serce przeżyło, aby poprzez Twoją Ewangelię życia praktyczną Bóg dotknął serca drugiego człowieka, aby poznawszy wolę Bożą, wszyscy my mogli dziękować Bogu i wychwalać, i mówiąc: wielbi dusza moja Pana, bo wejrzał na mnie, aby ta ziemia, ten naród był mocny wiarą w Boga. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, do Jezusa Chrystusa, który posłał swoją matkę w celu nawiedzenia świętej Elżbiety, skierujmy nasze pokorne prośby. Módlmy się za Kościół Święty, aby wierny swojej misji prowadził nas po drogach obecnych czasów. Ciebie prosimy. Módlmy się za papieża Franciszka, za pasterzy naszego Kościoła, biskupa Aleksandra, biskupa Józefa oraz całe duchowieństwo, by głosząc Ewangelię, nieustannie przypominali o powołaniu każdego człowieka do świętości. Ciebie prosimy. Módlmy się za młodzież, aby pociągnięta dobrym przykładem postępowała za Jezusem. Цябе просімы. Módlmy się za dzisiejsze czasy zarażone sekularyzacją, aby wiara w ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Chrystusa nie pozwoliła ludziom ulegać pokusom wiodącym do zła. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi poszukujących Boga, szczególnie za nas tu zebranych, abyśmy odkryli obraz kochającego nas Ojca w osobie Syna Bożego. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych neoprezbiterów, księdza Ernesta, księdza Romana, księdza Artura, jak również o nowe, liczne, święte powołanie kaplańskie i zakonne z naszego narodu, by nie brakowało głosicieli dobrej nowiny. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, przez wstawiennictwo Maryi, Twojej naszej Matki, powierzamy Ci swoje potrzeby i pokornie Cię prosimy, abyś przebaczył nam winy popełnione wskutek ludzkiej ułomności i raczył zamieszkać w oddanych Tobie sercach, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Освяти мою темру, оздорови сердца зро. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Святло життя, освяти мою темру, оздорови сердца зро. Милость Твоя досягает неба, правда Твоя выше зор. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Ты один и верный, Ты один и вечный, Ты один и годный славы. Ты один и славный, Ты один и Пан мой, Ты один и Бог мой, только Ты. Módlcie się, bracia i siostry, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, Ty przyjąłeś z upodobaniem posługę miłości, którą spełniła Matka Twojego Syna wobec Elżbiety. Przyjmij naszą ofiarę i daj nam zbawienie przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, i abyśmy Ciebie wielbili, błogosławili, wysławiali. Oddaję cześć Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła w jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa, wydała światu przedwieczną światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Святый, небо и земля, Осанна, Осанна, Осанна на вышине. Осанна, Осанна, Осанна на вышине. Приходит имя Пана. Осанна, Осанна, Осанна на вышине. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie. Bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twojego przyjścia. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i wniebowstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmie ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Aleksandra, jego pomocniczego biskupa Józefa, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej lasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie braki światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie braki światu, Oto Baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, jestem godzien, ażeś przyszedł do mnie, ale uczciwiej sobą, a będziesz doskonała. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, co się jawi Boże, ze słowa mylić nie może. Ufam Tobie, Bożcie wierny, wszechmogący miłosierny, dać mi grzechu odpuszczenia, łaskę i wieczne zbawienie. Boże, choć się nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobre nieskończone. Pan żałuje same złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłości niegrzesznemu, dla Ciebie odpuszczę bliźniemu. Myśli, słowa, sprawy moje poświęcam na chwałę Twoją. Tobie serce me oddaję, coraz lepszym Jezus staje. Дорогие браты и сестры, починається обряд принятия Святой Комунії. Все святары разом з волонтерами пройдут по всем пляцы и будут раздавать Святую Коммунию. Можно принимать стоячи, альбо на коленах, хто має месца. Знаком прыняцця Святой Камуніі будзе нашыя далоні, якія будуць ляжаць на нашым сэрцы. Огорни своим молчанием, скременел белой костой, забери мою темру, хлеб наитишайший, огорни своим молчанием, Мяне белай госты, забяры на свету, пакармі мяне, каб як ты стаўся хлебам, пакармі мяне, каб як ты стаўся хлебам, паблагаславі, як хлеб падзяліў, паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзяліў, паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, з мяне белай госты, забяры маю свету. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, з мяне белай госты, забяры маю свету. На крыжынкі тыя, якія застануцца, на крыжынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне белай госты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне белай госты, забяры маю цемру. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Ty stał się manną wędrówców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ziarna zbierzemy, odrzucimy chwasty, bo łan dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam przykazałeś. Cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy? Tyś naszym życiem i oczekiwaniem. Tyś nas na życie swe na krzyżu oddał, a w znaku chleba w świątyniach zostałeś i dla nas zawsze masz otwarte serce, bo Ty do końca nas umiłowałeś. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Proszę podjąć rękę, kto jeszcze nie przyjął Komunii Świętej, aby księża wiedzieli, w jaką stronę iść. To tam w końcu kościoła, drogich księży, prosimy o rozdawanie Komunii Świętej. Śpiewamy dalej. Prosimy nasz zespół Ave. Пасля прыняцця Святой Камуніі давайте пакажам, што мы радасныя, да нас прыйшоў Бог. Падымем наши ленточки и ў рытм будем спяваць, праслаўляць сваім целам. Покажем свои ленточки руками. Ці лічыце сябе маладымі духамі, як казаў ксёндз біскуп у казанні. Пакажам гэта сваім целам. Душа моя. Читаю слова Твоего. Шукаю твар Твой, Пане мой. Шукаю твар Твой каждый день. А Тебе тужит душа моя. Читаю слова Твоего. Приведи за собой, Иисус, где ж Ty глядзі за сабой, Езус. Ты глядзі за сабой, Езус, дзе святло. Ты глядзі за сабой, Езус. За собой ты глядзі. Módlmy się. Panie nasz Boże, w Najświętszym Sakramencie przyjęliśmy zadatek odkupienia i życia. Pokornie Cię prosimy, aby z macierzyńską pomocą Najświętszej Dziewicy Twój Kościół głosił dobrą nowinę wszystkim narodom i napełniał świat darami Ducha Świętego przez Chrystusa, Pana naszego. Bogu niech będą dzięki za taki piękny dzień, za to, że my możemy chwalić Boga i wysławiać Maryję. Bogu niech będą dzięki również i za ludzi, za naszych pasterzy, że Jego Ekscelencję księdza biskupa Aleksandra i Jego Ekscelencję księdza biskupa Józefa, który w tym roku świętuje 50-lecie i 5 lat sakry biskupa. Brawo dla dostojnego jubilata! Także Bogu niech będą dzięki za trzech młodych księży dla naszej diecezji. Księdza Ernesta, księdza Romana i ojca Artura. Brawo! A i jeszcze ksiądz Konstanty, przepraszam też. A teraz ze słowem do nas się zwróci ksiądz Ernest. Ekscelencjo, księże biskup Józefie, księże diecezjalni, ojcowie zakonni, księże diakonie, siostry zakonne, miłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, chciałbym w imieniu wszystkich neoprezbiterów podziękować za taką piękną możliwość, że możemy dzisiaj wspólnie razem modlić się w tym sanktuarium maryjnym, dziękować Matce Bożej za opiekę, bo drodzy, czcimy tutaj w tym sanktuarium Matkę Bożą jako Królową Rodzin. I drodzy, tak jest, że święta rodzina to święci kapłani, to święte powołanie do kapłaństwa. Dlatego modląc się o święte rodziny, modlimy się też o święte powołania do kapłaństwa. Jeżeli będziemy mieć święte rodziny, będziemy, drodzy, mieć świętych kapłanów. I drodzy, dziękuję dla każdego z Was za dar modlitwy w intencji kapłanów. Dziękuję szczególnie dla wspólnot Margaretek, które otaczają codziennie swoją modlitwą swoich kapłanów, a i w ogóle księży, którzy im posługują. Bóg zapłać, drodzy, i proszę o dalszą modlitwę. A prosząc, obiecuję, że będziemy też modlić się i wspierać, abyśmy tak co roku zbierając się tutaj, dziękowali Bogu za kolejne jubileusze życia rodzinnego, a także kapłaństwa. Bóg zapłać, niech Pan Bóg błogosławi. Дорогие браты и сестры, 10 год коронации образу. Поднимите руку тыя, хто памятае гэты дзень 10 год тому назад. Вельмі шмат, браво для вас. А ведаеце, тут у прэзбітэрыум ёсць вельмі шмат людзей, асабліва два чалавекі, якія прычыніліся да гэтых урачыстасцяў. Вельмі шмат прыгатаўліваў на той час ксёндз Кусташ, ксёндз Павел Галінскі. Менавіта ён тут быў За яго кадэнцыі адбылася каранацыя. Дзякуем для вас за тое, што прыехалі для нас з Польшчы. Таксама памятаеце, ксёндз Роман Катлімоўскі прыгатаўліваў, быў, кіраваў усім. Брава для вас. Вялікі сардэчны дзякуй для вас за тое разам з намі славіце Марыю і славіце Бога. Дарагія браты і сёстры, вельмі шмат прыйшло пілігрымаў да Маці Божай. Паводле статыстыкі 1427 чалавек усіх пілігрымаў сёння прыбыло пешу да Маці Божай. Канешне, вельмі шмат прыехала машынамі, аўтобусамі, але цяпер будуць названы пілігрымкі, якія ішлі пешу альбо прыехалі на веласіпедах. Шчучын Тракелі, кіраўнік пілігрымкі айцец Лука Віталій, 7 чалавек усяго, 160 кіламетраў, 4 дні ў дарозе. Браво для Шчучына! Жырмуны Тракелі, кіраўнік ксёндз Юрый Барташевіч, 48 удзельнікаў, 14 кіламетраў, адзін дзень ішлі. Ваўкавыск Тракелі, кіраўнік, браво! Кіраўнік Віталій Петкевіч, 54 удзельніка, 140 кіламетраў, 5 дзён. Беня Коні Тракелі, ксёндз Станіслаў Лабан, 25 удзельнікаў, 27 кіламетраў, адзін дзень. Навагрудак Тракелі, ксёндз... Прывітаем Навагрудак! Ксёндз Юрый Жагарын, 36 удзельнікаў, 75 кіламетраў, 3 дні ў дарозе. Гродна Тракелі. Кіраўнік пілігрымкі ксёндз Павел Салабуда, 190 удзельнікаў, 135 кіламетраў, 5 дзён дарозе. Браво для Гродна. Бердаўка Тракелі. Бердаўка. Ксёндз Міхал Стацкевіч, 30 удзельнікаў, 25 кіламетраў, адзін дзень. Увага! Тут, у гэтай пілігрымцы, самы наймалодшы пілігрым. 3 месяцы. Ліда Божай міласэрнасці, клерык Яўгена Масёнак, 60 удзельнікаў, 21 кіламетр, адзін дзень. Первомайск Тракелі. Браво для Первомайска. Ксёндз Міхал, 30 чалавек, 22 кіламетры, адзін дзень. Увага! Самы старэйшы пілігрым, 79 год. Іўе Тракелі, кіраўнік Браво для Іўе, ксёндз Ян Гавецкі, 238 удзельнікаў, 136 кіламетраў, 5 дзён. Браво для Іўе. Ліда Індустрыяльны Тракелі. Айцец Александр Махнат, 65 удзельнікаў, 20 кіламетраў, адзін дзень. Ліда Слабада Тракелі. Ксёндз Юрый Гурцкі, 75 удзельнікаў, 26 кіламетраў, адзін дзень. Ашмяны Тракелі. Браво для Ашмян. Ксёндз Юрый Садоўскі, 55 удзельнікаў, 110 кіламетраў, 4 дні ў дарозе. Ліда Рабіноўскага Тракелі. Кіраўнік пілігрымкі ксёндз Павел Скуба, 170 удзельнікаў, 24 кіламетры, адзін дзень у дарозе. Увага, найлічнейшая пілігрымка Ліда Фара Тракелі. Кіраўнік ксёндз Дзяніс Бразінскі, 294 удзельнікі. 20 кіламетраў адзін дзень. І Воранава Тракелі. Айцец Яўген Эйсмант, 60 удзельнікаў, 14 кіламетраў і адзін дзень у дарозе. Вітаем усіх пілігрымаў, якія прыйшлі пешу, якія прыехалі на веласіпедах, як Шчучын, якія прыехалі на машынах, на аўтобусах. Браво для ўсіх, хто прыйшоў для Божай Маці. Kochani Bogu, niech będą dzięki za dar wspólnej modlitwy, wspólnej radości, wspólnej chwały, wychwalania, za dar wspólnej wyznawanej naszej wiary. Dzisiejszy dzień, te odległości pokonane przez Was, kochani pielgrzymi, mówią i świadczą o Waszej wierze, miłości do Boga, ale również o tym, że idziecie do Matki Bożej, aby Ona utulila Was płaszczem swojej macierzyńskiej opieki. I tak stanie się. Temu wielmi dziękuję dla Was za Waszą odwagę, za Waszą śmiałość, za Waszą wesołość i za to, że Wy tak blisko Boga, tak blisko Matuli naszej. Temu niechaj Wasze serce zawsiody będą przy Ewangelii. Niechaj zawsiody Wasze serce natalają любовью Божией, каб Вы потым могли эту любовь передавать другим. I tak jak уже узгадаnej adhortacji Papa Franciszek prosić młodych, tych młodych, перед jakimi cel życia, або перед тими молодыми, які выбирают свой жыццёвы шлях, прафесію, навучальную установу, каб не глядзелі толькі на тое, сколькі яны пры гэтай справе заробяць, ці як хутка здабудуцца матэрыяльна на купно аўто ці хаты, кватэры, але каб гледзячы і выбіраючы сваю дарогу, глядзелі і адчувалі, ці будзе цешыцца сэрца маё, калі буду выконваць тую ці другую працу. А мы ад гэтага алтара разам з неопрэзбітарамі просім вас, дарагая моладзь, хлопцы і дзяўчата, памятайце таксама і пра тое возера, над якім Езус Хрыстус ішоў і клікаў апосталаў сваіх, казаў: «Ідзі за мною, а учыню цябе рыбаком душ людскіх». Сённяшні свет, наша айчына, наша дыяцэза і наогул Беларусь і Еўропа патрабуюць менавіта адважных, бо многа вас, веруючых, добрых, прыгожых, маладых, але каб пайсці ў пілігрымку веры, каб перажыць гэта з Езусам Христом праз цэлае сваё жыццё пры алтарэ ці на сальцы катэхетычнай, у сутане ці ў хабіце патрэбна таксама і адвага. Таму сёння просім вас, будьце адважнымі у вызнаванні вашай веры, але таксама будьце адважнымі, каб сябе ахвяраваць на службу Богу і другому чалавеку, каб вера наша была верай жывой, каб народ наш крочыў да збаўлення, каб народ наш спазнаў і ведаў Езуса Хрыста. Таму патрэбныя сёння тыя, хто будзе абвяшчаць Евангелле. Хрыстус Пан прасіў нас, казаў: «Прасіце Пана жніва, а выправіць вам работнікаў». Dlatego teraz, tak jak to było tradycyjnie, papież Benedykt XVI, papież na emeryturze, mówił, że owszem, można i rekolekcje powoloniowe, i jakieś jeszcze inne, i foldery, i piosenki, i tańce, ale najlepszym i sprawdzonym to właśnie jest modlitwa. Módlmy się więc teraz gorąco, z wiarą i prośmy Najświętszą Maryję Pannę, aby nie tylko otulała płaszczem macierzyńskiej opieki naszą młodzież, ale również aby była pielgrzymem tym pierwszym, który idzie, aby obwieścić światu o życiu pod jej sercem Syna Bożego. aby byli również i młodzi nasi odważni iść, wybrać się z pośpiechem pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Boża w obrazie trokielskim, dziękując wszystkim za dar wspólnej modlitwy w imieniu księdza biskupa Aleksandra, naszego pasterza, dziękujemy, kochani, Wam za trud, za poświęcenie, za to, że byliście w tych dniach w drodze, w pielgrzymce, ale również prosimy tych, którzy już dzisiaj wracają do domów, zawieźcie te nasze pozdrowienie, zawieźcie tą atmosferę, którą tu przeżyliście u tronu Matki Bożej dla waszych domowników, tych, którzy są bliscy waszemu sercu i ci, którzy prosili was o modlitwę i zaświadczy, że byłem i modliłem się, aby oni byli pewni, że i ich modlitwa, ich intencja, ich obecność tu przed ołtarzem Matki Bożej Trokielskiej była obecna. Szczególnie zostawcie znak swój u ludzi chorych i cierpiących, tych, którzy nam towarzyszyli modlitwą, bo z powodu stanu zdrowia lub wieku lub choroby towarzyszyli nam przykuci do krzyża cierpienia. Nie przykuci, ale oni go niosą odważnie i z miłością. Również bądźcie przy nich i zatelefonujcie do znajomych. Powiedzcie o tym, że jest taki dzień w diecezji, jest takie miejsce w diecezji, które nazywa się Sanktuarium Matki Bożej w Trokielach, gdzie jest i panuje atmosfera miłości, zgody i radości. I że warto przyjść, warto przeżyć, aby być blisko Boga, aby otrzymać od Niego potrzebne laski. I niech Boże błogosławieństwo, pasterskie błogosławieństwo towarzyszy Wam w drodze powrotnej, ale również i w pielgrzymce Waszej wiary przez całe Wasze świadome, młode duchem życie chrześcijańskie. Pan z Wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Пілігрими сьогодні прибыли сюди, з розных сёлаў, гарадоў і вёсак. Хочем свет обращать мы, кожны з нас гэта Христа Месія. Так як Марыя, хочам адказаць мы так на твой заклік і твой план. Радуйся, дева, рождество плоды, всё прославить твои справы. Ось я, слуга моего Пана, да не станется паводле твоего слова. Ось я, слуга моего Пана, да не Усе разам! Ось я, твой слуга, ось я, твоя дочка, ось я, твой сын, ось я, твой слуга, ось я, твоя дочка, ось я, твой сын. І ўсе разам! Вось я. Можем разом мы прости, я костел несе твою любовь. Молодые светлые, вучни верные твои, полные радости покликания. Усе разам! Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга Твайго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга Твайго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Не страшитеся и не бойтеся, если свету Божую любовь отдать яму жыццё, так як Марыя показала нам, як быць слугою. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Усе разам! Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вы! Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Вось я, слуга майго Пана, хай мне станецца паводле Твайго слова. Сардэчна дзякуем для музычнага гурта «Ава і моладзі». І ўжо цяпер яны нас запрашаюць на моладзевы канцэрт о 2-й гадзіне ўночы. Я думаю, што мы спаць не будзем. Дарагія браты і сёстры, трошачкі увагі. Тут стаіць перад намі малады чалавек, які прадстаўляе дабрачынны фонд абароны жыцця і сям'і «Адкрытае сэрцы». Па гэтаму цяпер хвілечкі увагі, паслухаем яго уважліва. Пахвалёны Езус Хрыстус. Мяне завуць Уладзіслаў Валаховіч. Мы займаемся ўжо 12 год у Беларусі абаронай жыцця і сям'і. Мы знаходзімся тут, у санктуарыі, які асаблівым чынам прысвечаны Марыі, якая з'яўляецца каралевай нашых сем'яў. Тут мы не здарма, бо апошнія 2 гады асабліва ў Беларусі ўзмоцнілася атака супраць традыцыйнай сям'і. Мы бачым, што навокал нас нарастае прапаганда гендернай ідэалогіі. Мы бачым, што навокал нас, асабліва сярод моладзі, пачынаецца прапаганда гомасексуалізма і аднаполых шлюбаў. Таму усіх неабыякавых людзей, усіх тых з вас, каму неабыякава будучыня нашай Беларусі, запрашаем прыйсці ў палатку, там, дзе мы збіраем подпісы, это вось тут насупраць санктуарія. Мы разам з айцамі хрыстусоўцамі і валанцёрамі з Гродна збіраем подпісы супраць прапаганды гомасексуалізму ў Беларусі. Прыйдзіце, падтрымайце нас сваім голасам. Таксама дзякую тым, хто ўжо падпісаўся, таму што разам мы, хрысціяне, мы можам змяніць свет навокал нас. Таксама хачу сказаць, што вельмі патрэбна, як казаў святы Ян Павел II папа, Szczególny jest odprawiana w sanktuariach maryjnych, w uroczystości święta maryjne szczególne. Apel w naszym sanktuarium poprowadzał ojciec Andrzej Jotkowski, redemptorysta, misjonarz i ksiądz Jerzy Biegański, kustosz sanktuarium i proboszcz parafii. Księża redemptoryści, ojciec Andrzej i ojciec Walery, poprowadzili w tym roku w Trokielach, w parafii, z okazji jubileuszu sanktuarium święte misje. Jest to dawna praktyka religijna Kościoła. Są to rekolekcje, które przeprowadza się od kilku lat w parafii. Celem misji jest umocnienie i odnowienie życia wiary. Zwykle misje trwają cały tydzień. Bogactwo modlitewne tygodnia misyjnego jest naprawdę bardzo wielkie, a owoce misji będą dojrzewać w parafii, w jej członkach stopniowo, nie od razu. Drodzy bracia i siostry, proszę serdecznie o ciszę, gdyż zaczynamy modlitwę maryjną. I proszę wszystkich powstać. Powstańmy na modlitwę. Zdrowaś Maryjo, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś Maryjo, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami, zdrowaś Maryjo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Браты и сёстры, гэтым спевам мы распачалі марыйны заклік, апель марыйны. Першая просьба – згасіце свечкі. Згасіце свечкі, бо падчас апелю будзе такі момант, калі будзем запальваць нашыя свечкі, а цяпер гэтыя свечкі згасіце. Усё місіянер скажа. Марыя, у гэты вечар, калі святкуем 10 год ад моманту каранацыі Твайго цудадзейнага абразу, прыходзім да Цябе. Мы Твае дзеці. Ты наша мама. Як дзеці хочам прытуліцца да Цябе. Ад самага маленькага, як мы чулі 3 месяцы, да самага старэйшага пілігрыма, які ішоў 79, а напэўна тут ёсць і людзі старэйшыя. Марыя, мы, Твае дзеці, прыходзім да Цябе, каб падзякаваць, каб папрасіць, каб проста быць, каб ачысціць сваё сэрца ў споведзі. Марыя, каб аддаць Табе нашыя радасці і праблемы, нашыя слёзы. А Ты, як мама, заўсёды вядзеш да Сына, да Езуса. І так, як трымаеш на руках свайго Сына, так і сёння, як і тады ў Кане Галілейскай гаворыш нам, зрабіце ўсё, што скажа Ён, мой Сын, Езус. Марыя заўсёды вядзе да Езуса, таму ў гэтым моманце, браты і сёстры, разумеем, што прыходзячы да Марыі, прыходзім таксама да Езуса. Таму урачыста цяпер запалім вось гэтую свечку, пасхал, знак прысутнасці жывога, з мёртвых паўсталага Езуса сярод нас. У свае рукі святарскія гэты пасхал бярэ ксёндз пробашч, кусташ санктуарыем у Тракелях, ксёндз Ежы Беганьскі, які за хвілінку узнясе гэты пасхал, які запалены, абазначае жывога Езуса, і калі заспявае гэтыя словы святло Хрыстуса, мы ўсе разам, як адна сям'я, адкажам Богу niech będą dzięki, a праз гэта вызнаем нашу веру у жывога, у воскрослага Езуса сярод нас. Światło Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Światło Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Światło Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bogu niech będą dzięki. Dziękuję Tobie, Jezu, że my możemy тут być. Dziękuję Tobie za маму, яку Ти нам оставив, каб мы мелі да каго прыйсці і каб мы мелі да каго прыехаць сюды ў Тракелі, у гэты прыгожы касцёл, у наш санктуарыум, у сэрца Гродзенскай дыяцэзіі да мамы. Дзякуй Табе, Езу, за Марыю. Хто можа, браты і сёстры, прысядзьце цяпер на хвілінку, кароткае разважанне. Было гэта 6 жніўня 1945 года. Можа, хтосьці з гісторыі памятае гэту дату, бо тады бомбы атамныя упалі на Хірасіму і Нагасакі у Японію. І там, куды ўпалі бомбы, у дыяметры 15 кіламетраў не астаўся ні адзін будынак. І ўсе людзі загінулі. Але ў горадзе Хірашыма, кіламетр ад таго месца, дзе бомба ўпала, стаяў кляштар, дзе былі айцы, езуіты. І гэты кляштар таксама быў у руінах. Але, браты і сёстры, здарыўся цуд. Які цуд? Бо ў гэтым кляштары было 6 айцоў, з якімі нічога не сталася. Яны выжылі. 1 кіламетр ад моманту, ад таго месца выбуху бомбы. А чаму не загінулі? Гэта цуд ружанца. Бо тыя монахі, езуіты, штодзённа разам маліліся на ружанцы. Адну частку ружанца маліліся ў сваёй капліцы, ў касцеле да Марыі, да Езуса праз Марыю. І ніхто з іх не загінуў. Іншыя людзі на працягу 15 кіламетраў загінулі, а яны 1 кіламетр і выжылі. Іх бралі 200 разоў на абследаванне. Дактары казалі, калі яны ўжо выжылі, то, напэўна, праз год-два памруць, бо радыяцыя. Гэтыя ўсе законнікі, ўсе 6, дажылі да старасці і памерлі натуральнай смерцю. Апошні з іх памёр, мне здаецца, у 86 годзе. Цуд, які ўчыніў Бог, Езус праз Марыю, праз ружанец. Першая навука для нас, браты і сёстры, бярыце ў рукі ружанец як мага часцей. Не толькі калі прыязджаеце ў санктуарыум, але заўсёды трымайце ў руках ружанец штодня, хоць адзін дзесятак, гэта 5 мінут, 5 хвілін. Але якая вялікая дапамога, браты і сёстры. Ружанец — гэта малітва, якую мы ведаем добра, гэта малітва, якая сапраўды здзяйсняе цуды. Вера праз гэту малітву узмацняецца. Не ўстыдайцеся ружанца. І другая сітуацыя. У адным санктуарыум, гэта было ў Афрыцы, у адзін санктуарыум вечарам прыйшла жанчына, мусульманка, якая верыла ў Аллаха, прыйшла ў каталіцкі касцёл, у санктуарыум да Маці Божай і стала на калені перад іконай Маці Божай і проста глядзела на Марыю. Да яе хтосьці падышоў: ты ж мусульманка, чаму ты сюды прыходзіш? Чаму ты сюды прыйшла? А яна кажа так: я веру ў Аллаха, але я бачу, як многія хрысціяне прыходзяць сюды і выходзяць іншымі людзьмі. Я хачу папрасіць у вашай Марыі, каб Марыя дапамагла маёй сям'і, бо ў нашай сям'і трагедыя. Мой муж адышоў да другой. Марыя, я хачу, каб моя сям'я была адным цэлым. І гэтая мусульманка, жанчына, на каленях усю ноч кленчыла перад абразом, перад іконай Маці Божай. Да раніцы. Раніцай устала і вярнулася дадому. Вярнулася дадому, аказалася, што гэтай ноччу вярнуўся яе муж да хаты. Стаў перад ёй на калені і прасіў прабачэння. Яшчэ праз паўгода гэтая сям'я, мусульмане, прыйшлі зноў у гэты касцёл і захацелі стаць хрысціянамі. Сёння гэта моцна веруючыя людзі, хрысціяне, якія ездзяць па Афрыцы і гавораць сваё свядэцтва, што Марыя уратавала іх сям'ю. І гэтая жанчына, якая стаяла там на каленях, мусульманка, выйшла з санктуарыум, з касцёла іншым чалавекам. Якая гэта навука для нас, браты і сёстры? Мы прыязджаем у санктуарыум, і дзякуй Богу. Многія з вас былі ў Будславе, многія з вас былі ў іншых санктуарыях. Сёння вы тут. Сёння прыязджаеце, каб быць з Марыяй, гэта добра. Бо мы маем за што дзякаваць. Маеш за што дзякаваць? Хто мае што, каму дзякаваць Езусу і Марыі, падніміце руку. Бачыце, колькі нас? Мы маем каму дзякаваць і за што дзякаваць. А вы маеце аб чымсьці прасіць Бога і Марыю? Падніміце руку, хто можа, хоча прасіць. Глядзіце, сколькі вас, браты і сёстры, вы прыязджаеце дзякаваць, прасіць, гэта добра. Але, браты і сёстры, кожны прыезд у санктуарыум — гэта для нас нагода, каб выехаць адсюль іншымі людзьмі, як тая жанчына. Каб я вярнуўся ў свой дом, у Гродна, у Ліду, у Ашмяны, у Станевічы, у Жырмуны і гэтак далей, у кожную сваю парафію, каб ты вярнуўся іншым чалавекам. Чаму? Бо ты б так блізка Марыі, ты так блізка Езуса, ты пойдзеш да споведзі, ты прымеш святую камунію, можа, ўжо прыняў. У тваім сэрцы Езус і ў тваім сэрцы Марыя. І таму навука для нас, браты і сёстры, каб праз гэтыя ўрачыстасці дзесяцігоддзя каранацыі абразу Маці Божай Тракельскай, каб гэты прыезд дапамог нам быць іншымі людзьмі. І ты зможаш. Сам не. З Марыяй так. З Езусам так. Таму выедзе адсюль, брат і сястра, іншым чалавекам. І няхай гэты вечар, і няхай гэта ноч, і няхай гэты марыйны заклік, апаль марыйны дапаможа табе быць іншым чалавекам. Таму цяпер у цішы, гледзячы яшчэ раз на Марыю, якая вядзе да Езуса, у цішы давер сваё сэрца Марыі, свае падзякі і свае просьбы. Марыя цябе чуе, і ўсе твае падзякі і просьбы нясе на алтар Езуса Хрыста. У цішы скажы гэта Марыі. Марыя, вось твае дзеці, вось твае дачкі, твае сыны. Марыя, прытулі іх да сябе, вось іх сэрцы, іх падзякі, іх просьбы, ты іх ведаеш. Вядзі гэтыя, нясі гэтыя падзякі і просьбы да Езуса. Таму цяпер, хто можа, станьце на калені, уклякніймы w tym dziesiątku Różańca Świętego zawierzyć wszystkich nas, pielgrzymów, Jezusowi poprzez Maryję. By Matce Najświętszej zawierzyć nasze rodziny, by były Bogiem mocne. Maryjo, zawierzamy Tobie nasze rodziny, nasze serca, nas kapłanów, biskupów, siostry zakonne. Maryjo, Tobie dajemy wszystkie nasze podziękowania i prośby w tej tajemnicy narodzenia Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy i zachowaj nas od ognia piekielnego. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej Powstanie, braty i siostry. Цяпер наступае гэты момант, калі зноў да Пасхала падыдзе ксёндз пробашч, кусташ нашага санктуарыя ў Тракелях, каб узяць в свае рукі пасхал, і за хвілінку ён падыдзе да некаторых з вас і ад пасхалу запаліце свечкі. І гэты свет потым перадавайце адзін другому. Езус Хрыстус ідзе да вас, браты і сёстры. Маці Божая, Марыя, яна заўсёды з намі, як наша мама, якая прытуляе нас да сябе, якая вядзе нас заўсёды да Езуса. Запальвайце гэты свет свечкі ад Пасхала і дзяліцеся гэтым светам. Гэта той самы свет, гэта Езус Хрыстус, жывы. Перадавайце адзін другому. Неважна, ці цяпер запаліш ад Пасхала, ці ад другой свечкі, проста дзяліся гэтым светам, каб сапраўды наш пляц, мы пілігрымы, запаліўшы нашыя свечкі, трымалі іх высока ўгары, бо за хвілінку, браты і сёстры, заспяваем гэтыя словы apelu maryjnego: Maryjo, Królowo nasza, jestem przy Tobie, pamiętam i czuwam. Na pewno ведаем усе гэтыя словы: Maryjo, Królowo nasza, як адна сям'я, гледзячы на Марыю, за хвілінку, сапраўды як адна сям'я заспяваем гэтыя словы. Дзеліцеся гэтым светам, запальвайце адзін ад другога. Заўсёды, браты і сёстры, трэба вучыцца ад Езуса, які кажа: любіце адзін аднаго, прабачайце адзін другому, любіце, шануйце адзін другому. Так і цяпер гэтым светам дзяліцеся. Наша вера любові. І Марыя заўсёды запрашае нас да любові, і Маці Божая, заўсёды прытуляючы Езуса, і сама жыве любоўю і вучыць нас у цішы свайго сэрца любові, любові да бліжняга, бо пад крыжам Езуса Хрыста яна стала нашай мамай, мамай кожнага з нас. Ксёндз пробашч вяртаецца ўжо з пасхалам, а мы за хвілінку, браты і сёстры, тыя, хто ўжо запаліў свечкі, узнясіце іх угору. Трымайце ўгары. Няхай гэта будзе сапраўды, можа, часам трошкі рукі баляць, але гэта ўсё для Езуса, для Марыі, бо таму прыходзім сюды, каб прыняць гэту любоў у сваё сэрца і, гледзячы на абраз, на гэтую прыгожы абраз, ікону Маці Божай Тракельскай, браты і сёстры, заспяваем гэтыя словы: Maryjo, Królowo nasza, jestem przy Tobie, pamiętam i czuwam. Maryjo, Królowo nasza, Maryjo, Królowo nasza, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jeszcze raz. Maryjo, Królowo nasza, Z mocą się. Maryjo, Królowo nasza, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jeszcze raz. Maryjo, Królowo nasza, Maryjo, Królowo nasza, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Малайцы, браты і сёстры, малайцы, дзякую вам за вашу прысутнасць, за тое, што вы так моцна любіце Марыю. Стоячы цяпер, браты і сёстры, прымем Божае благаслаўленне, якое мы, святары, тут прысутныя, удзелім на чале з ксяндзом пробашчам Юрыем. Я удзелю благаслаўленне місійным крыжом. Няхай гэтае благаслаўленне будзе з вамі ў гэтую ноч, а Езус сапраўды заўсёды з вамі, а Марыя заўсёды з вамі. Стоячы, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Браты і сёстры, за хвілінку заспяваем тры звроткі, тры куплета песні «Запада змрок», якую, напэўна, все вы ведаеце, а напэўна, ўжо вы маладое пакаленне 40+. Вось, таму заспяваем, гледзячы на Марыю, гэтыя словы «Запада змрок». Гэту песню многія з вас любяць і памятаюць з дзяцінства, як мы хадзілі да крыжа на набажэнства маёвае, спявалі гэтую песню. І, напэўна, многія з вас спяваюць гэтую песню. Але, браты і сёстры, пакуль мы заспяваем гэту песню, хачу вось з гэтага календара, які можна набыць тут у Тракелях на 20 год, з фотаздымкамі з Тракеляў, прачытаць такое стихотворение. Мілыя вёсачкі роднага краю, Нецеж, Жырмуны, Тракелі, паміж палёў разлягліся і гаяў толькі крыху пастарэлі. Спадчына продкаў, бацькоў гэта храмы, гонар радзімага краю, кожны каштоўнасць гісторыяй, драмай, я ж да Тракель запрашаю. Браты і сёстры, што важна, прыязджаем сёння, у гэтыя дні, але прыязджайце сюды як мага часцей, бо тут Марыя чакае на вас. На кожнага з вас, на старэйшых і на маладых, на дзяцей, на мужчын, на жанчын, на кожнага чакае Марыя. Прыязджайце як мага часцей, калі тут немного людзей, калі ціха ў касцеле. Паверце, гэта прыгожа. У цішы, калі прыедзеш сюды адзін, з сям'ёй, Памолішся ў цішы, выязджаеш адсюль спакайнейшым, дабрэйшым, бо гэтага вучышся ад Марыі. Прыязджай сюды, бо Марыя чакае, і ніколі не выедзеш адзін, бо Марыя паедзе з табою. Таму цяпер, браты і сёстры, яшчэ раз узнімем у горы нашыя светачы. Паверце, адсюль гэта так прыгожа відаць. Гэта радасць, радуецца сэрца, і, трымаючы ў гары нашыя свечкі, светачы, спяваем гэтыя словы песні «Запада змрок». Запада змрок, już światu kołysany, znów jeden dzień odfrunął nam jak ptak. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę dnia. Panience swej piosenkę na dobranoc zaśpiewać chcę w ostatnią chwilę Haj boleć dnia. Ruki. I chociaż wnet ostatnie światła zgasną, opieka Twa rozproszy nocy mrok. Uśpionym wsią, ukołysanym miastom, Panienko daj szczęśliwą dobrą noc. Uśpionym wsią, ukołysanym miastom, Jesteście wspaniali. Panienko daj szczęśliwą dobrą noc. I jeszcze jeden. I ludzkim snom błogosław dłonią jasną. Nie opuszczają ruk naszych. I oddal od nich cień codziennych trosk. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko daj szczęśliwą dobrą noc. I tym, co znów nie będą mogli zasnąć, Panienko daj szczęśliwą dobrą noc. Браты і сёстры, можна апусціць светачы. Вялікі дзякуй вам за тое, што вы ёсць, за ваша адкрытае сэрца. Дзякую ксяндзу пробашчу Юрыю Бяганскаму, кусташу санктуарыем, за тое, што захацеў зрабіць і перажыць гэты марыйны заклік, як апальмарыйны, так і гэта было на святых місіях і тут, у Тракелях, і ў іншых месцах. Многія з вас ужо перажылі святыя місіі. Дзякуй, што вы ёсць. Дзякуй сапраўды за ваш спакой, за ваше перажыванне. Жадаю далей вам добрага перажывання гэтых урачыстасцяў. Але прашу вас, вярніцеся ўжо другім чалавекам, з Езусам, з Марыяй у сэрцы. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Szczęść Boże. Serdeczne dziękuję dla ojca Andrzeja i księdza Jurija za supольную молитву. Великий вам дзякуй. Дорогие браты и сестры, уже можно потушить свои свечки. Теперь, можно сказать, наступает тэарэтычная частка наших разважанняў. Просім цяпер айца Пятра Бялевіча, які для нас падзеліцца сваім досведам. Цяпер будзе канферэнцыя на тэму сям'і, бо хасла, бо дэвіз сённяшніх урачыстасцяў: «Марыя, атулі нашыя сем'і». Давайте яшчэ раз. Марыя, вітаем айца Пятра, які згадзіўся для нас правесці канферэнцыю. І на пачатак памолімся да Святога Духа. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź jako mądrość do dzieci, przyjdź jak ślepemu wzrok. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako moc mej słabości, weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako źródło pustyni, mocą swą do naszych dusz. O, niech Twa moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. O, niech Twa moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Гэта nie ja budu kazać konferencję. To nie jest moja konferencja. Ta konferencja nauka jest księdza biskupa Antoniego Dziemianki, który bardzo serdecznie wszystkich pozdrawia i winszuje z tym świętem. Niestety dzisiaj po południu zadzwonił do mnie do Mińska i prosił bardzo: zastąp mnie, weź moją konferencję, pojedź do Trokiel, przywitaj усіх, расскажи про сям'ю, про Марыю, про яе любоў, клопат, про кожнага чалавека, асабліва про нашыя сем'і, bo яна była na początku dziejania Pana Jezusa u Kanie Galilejskiej, kali siemja, jaka tylko poczynała żyć razem, miała wielki kłopot. I Maryja ubaczyła гэта, i Maryja dopomogła. I ksiądz biskup usich was serdecznie winszuje, serdecznie pozdrawia wszystkich obecnych i przeprasza, że nie mógł. Sprawy pilne, bardzo ważne, zatrzymały go w Pińsku, nie mógł nawet wyjechać z Pińska i serdecznie was pozdrawia. Przekażę księdzu biskupowi wasze oklaski, że to dla niego. Ucieszy się bardzo. A dla księdza biskupa Antoniego. Z początku niekolki słów про dziejność Rady po sprawach siami, kłopot Kościoła pro siemię wielki i u naszej krainie, i przy konferencji katolickich biskupów Białorusi. Katolicki Kościół u Białorusi od początku swojego odrodzenia zwracał osobliwą uwagę na Instytut Służeństwa i Siami. Nakolki ważnymi dla Kościoła u Białorusi zjawляється służeństwa, siemia i obrona życia świadczyć fakt, że konferencja katolickich biskupów u Białorusi u 1999 гоdzie przyswoiła duszpasterstwu siemiał organizowane formy, wyznaczający biskupa odkaznego za duszpasterstwa siemiał. Na niepośrednimi współpracownikami biskupa zjawляються nacjonalny duszpaster siemiał i nacjonalny doradczyk siemiejnego życia. Tak samo jest u dekanatach odkazne za sprawy siemiejne. Асноўнай мэтай дзейнасці Рады па справах сям'і з'яўляецца каардынацыя працы з сям'ёй у паасобных дыяцэзіях, а таксама фармацыя свецкіх, якія будуць служыць сям'і. У паасобных дыяцэзіях дзейнічаюць аддзелы душпастэрства сем'яў, якія прапагуюць сям'ю і сужэнства, арганізоўваюць душпастэрства сем'яў, дбаюць пра пакліканне дэканальных душпастэраў сем'яў. У асобных дыяцэзіях таксама існуюць душпастэрскія групы сем'яў, якія рэгулярна сустракаюцца на малітву і абмен вопытам, звязаным з радасцямі і цяжкасцямі сужэнскага жыцця. Душпастэрства сем'яў у Беларусі займаецца вельмі важнымі справамі. Перша гэта эдукацыя. Паводле ініцыятывы Рады па справах сям'і пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі былі створаны дзве навучальныя установы, якія існуюць на касцёльных правах: студыю сямейнага жыцця ў Гродне і школа сямейнага жыцця ў Мінску. Потом другая справа гэта сама сям'я. Для сямей арганізуюцца розныя курсы, школы, многа сімпозій, кангрэсы, курсы псіхалогіі, курсы малітвы. Потом справа абароны жыцця, як важная у нашай краіне, у наш час у свеце. Духоўнае устанаўленне, якім, напэўна, мы збаўляем многіх, ратуем многіх дзяцей ад забойства. Так верым, таму і молімся. Многія з нас моляцца кожны дзень гэтую малітву духоўнага усынаўлення, за што вялікі дзякуй. Курсы адказнае бацькоўства, курсы натуральных метадаў распазнавання плоднасці. Потом шмат друкаваных і мультымедыяльных ёсць рэчаў, якія арганізуе душпастэрства сем'яў. Дарагія браты і сёстры, у гэтым месцы, якое Бог выбраў сабе яшчэ ў даўнія часы, у месцы, якое нашыя продкі прынялі з вераю, у месцы, якое было намолена і акроплена потам шматлікіх пілігрымаў, у месцы, дзе нема злучаецца з зямлёю і дзе Бог асаблівым чынам уваходзіць у жыццё чалавека. Вітае вас ксёндз біскуп Антоній, вітае вас пілігрымаў і дзякуе вам за ваш духоўны wysiłek. Адчуваеце тут сябе як у доме маці. Дом Марыі гэта заўсёды ваш дом. Так трэба разумець евангельскі словы. Ад гэтай хвіліны вучань узяў яе да сябе з Евангеліі святого Яна. Ян прыняў Марыю, а Марыя яго. Інакш кажучы, Марыя ўзяла пад сваю апеку ўвесь касцёл. Мы сёння знаходзімся пад апекаю нашай маці. Мы прабываем у доме, дзе сярод нас знаходзіцца Хрыстус у Эўхарыстыі. Зараз ён будзе выстаўлены на гэтым алтары. Там, дзе да сканчэння свету будзе прысутны. Як жа добра быць у такім доме, дзе ёсць Хрыстус і Марыя. Тут адчуваем сябе бяспечна. Такі ж досвід мелі папярэднія пакаленні. Марыя з'ядналася тут з лёсам нашага народа. Яна сярод нас падобна таму, як была сярод апосталаў у вячэрніку. Сёння мы праз сваю прысутнасць у гэтым святым месцы творым і працягваем гісторыю нашага народа, гісторыю Касцёла. Молячыся літанію лорэтаńскую, мы між іншым ушаноўваем Марыю як каралеву сем'яў. Марыя з'яўляецца нашай маці, але таксама і нашай сястрою. Яна адна з нас. Адначасова Марыя гэта хтосьці іншы. Гэта новае стварэнне, чалавек, адораны асаблівымі Божымі дарамі. Таямніца Маці Божай раскрываецца паступова. Яна абранніца Духа Святога, Сведак жыцця і мукі Хрыста. Марыя прысутнічае ў вечэрніку, калі на вучняў сыходзіць Дух Святы. Урэшце, яна каралева неба і зямлі. У нашай традыцыі мы можам часта бачыць абразы, на якіх прадстаўлена сцэна ускладання на галаву Марыі кароны. Гэту карону ускладае Бог Айцец разам з Сынам і Духам Святым. Марыя становіцца такім чынам і каралеваю нашых сем'яў. Зададзім сабе пытанне, што значыць прызнаваць Найсвяцейшую Панну каралевай сваёй сям'і? Тут не можа ісці гаворка толькі пра нейкі прыгожы сімвал. Валадарэнне Маці Божай — гэта вельмі канкрэтная рэч. Марыя мае што сказаць кожнаму з нас. Прызнаць яе каралеваю азначае згадзіцца на тое, каб Маці Езуса вяла нас да свайго Сына, апекавалася намі, дапамагала ў патрэбах, яднала сем'і ў любові. Валадарэнне Марыі — гэта праява матчынай любові да Бога. Drodzy bracia i siostry, podam mały, prosty przykład. Można powiedzieć, że królową rodziny jest mama. I to nie tylko tam, gdzie tato gra mniejszą rolę. Przeciwnie, tam, gdzie ojciec, tato spełnia swoje zadanie, mama tym pełniej może być właściwą królową. Ale co to znaczy? Mama służy, ciężko pracuje, pielęgnuje, jednoczy, kocha każdego, pomagając mu stać się dojrzałym, zdrowym i poczuć się naprawdę dobrze w domu. Ona może tym bardziej być królową, o ile dzieci na to pozwalają. Gorzej, jeżeli utrudniają, blokują, przeszkadzają. Czasami widać, że dziecko słucha tylko dopóki mama pięknie mówi, ale potem robi inaczej, po swojemu. Wtedy z tym królowaniem jest trudno. Niech ten prosty obraz pomoże nam rozumieć, że królowanie naszej królowej do jakiegoś stopnia zależy od nas, od tego, na co my pozwalamy, o ile my słuchamy. Tutaj uczyły się pokolenia i my się uczymy tego, czym jest Kościół powszechny, Kościół partykularny i Kościół domowy i jak być żywą i świadomą cząstką tego Kościoła. Tutaj możemy zrozumieć, czym jest chrzest święty w rodzinie i za dar tego chrztu dziękować jako za bramę wszystkich sakramentów. Tak uczy ostatni Sobór Watykański II. A bramę dlatego, że chrzest nam daje wiarę i miejsce we wspólnocie, o której mówimy, czyli w Kościele i w rodzinie chrześcijańskiej. Jak więc nie dziękować za to szczególne miejsce, jakimi są nasze sanktuaria i to sanktuarium trokielskie, gdzie nasza wiara w rodzinie może dojrzewać i po każdej pielgrzymce możemy bardziej jeszcze cenić sobie nasze świątynie parafialne, nasze kościoły, w których na co dzień mamy Eucharystię i tabernakulum i do których cała rodzina w niedzielę idzie, aby uczestniczyć we mszy świętej. Tak to przeżywały i tak rozumiały poprzednie pokolenia. Za to dzisiaj tu, w tym miejscu szczególnie im dziękujemy. W tym roku rodziny, jaki przeżywa Kościół na Białorusi. W tym roku chcemy podziękować za wierne chrześcijańskie rodziny w naszym kraju. Maryja jednak wciąż nas uczy i nasze pokolenia, tak jak w tym miejscu uczyła pokolenia minione. Tutaj doświadczamy świeżości ewangelicznego przesłania, które pomimo swego wieku jest aktualne i życiodajne dla każdego pokolenia i w każdym czasie dla naszych rodzin. Co więc Maryja chce nam powiedzieć dziś? Czego nas nauczyć? Czym się z nami chce podzielić. Takie pytania możemy sobie postawić. Ale przede wszystkim Maryja dobra bude, kali my paczniemy wuczyca wiery u Maryi. Jana może dapomagczy nam zrozumieć, што Ewangelię, choć i maje za sobą szmat stachodział, zаўсёды świeżaje, aktualnaje i życiodajnaje. Jak Maryja wuczyć nas? My możemy zapiareczyć, skazawszy, że u Ewangelii Jana niemnagosłownaja. Zaprawdy, z jednego boku tak, ale z drugiego boku Maci Najświęciejsza wuczyć nas przez swoją присутność. Jana prosto jość, znachodzić u czuwani, służyć. Tym samym Jana daje nam najlepszy przykład cierpliwości, lubowi, nadziei. My покликаны uświadomić sobie, że Maryja prosto jość. Гэта ўжо многа, вельмі многа. Бог таксама кажа пра сябе, што Ён ёсць той, хто ёсць, чытаем у Старым Запавеце. Сваім баязлівым вучням Хрыстус многа раз казаў: адвагі, я ёсць, не бойцеся. Maryja wuczyć nas słuchać Boga. Uzgadajem, jak Jana uważliwa słuchała Archanioła Gabriela u scenie zwiastowania. Wielmi ważnym było гэтае anielskie przywitanie. Ależ to odbywaецца пасля. Maryja сказала: Woś ja słucha Pana, niechaj mnie staniецца powodle Twojego słowa. I amal odrazuż пасля гэтага Ewangelię кажа: забраўшыся, Maryja у тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды. Яна увайшла ў дом Захаріі і прывітала Эльжбету. Дарагія браты і сёстры, Марыя пачула Бога, напоўнена Яго словам, яна не узвышае сябе з прычыны выбранства, бо я выбрана, ale spieszaецца дапамагаць іншым, spieszaецца do Elżbiety. Dla naszej niebiesnej Maci samym gałownym było i zastaniецца być pobacz, dapamagać, spieszyć z dapamogaj. Następny urok od Maryi można określić tak: nie starаться усё zrozumieć od razu. Nie starаться усё zrozumieć. Mnogie podzieje, z jakimi Boża Maci sustrzekała się u swoim życiu, byli dziwne i składane. Co Jana robiła? Jana, jak podkreślił ewangelist Łuka, zachowała usio u pamięci i rozważała u swoim sercu. Nie usio może być zrozumiałym. Nasze życie tak samo napełnione zdarzeniami, sens jakich odkrywaється nie od razu. Тут потрібна покора і уміння покинуть для Бога простор таємниці. Марія вучить не бояться удзельнічаць у таямніцах Бога і таксама пасярод вялікіх Божых справаў заставацца людзьмі, якія умеюць любіць і прымаць іншага чалавека. І яшчэ адзін урок ад Божай Маці. Гэта сцэна вяселля ў Кане Галілейскай. Ніхто не бачыў, што там маладыя людзі сустрэліся з цяжкасцямі. Марыя першай убачыла іх клопат. Яна глядзіць на сітуацыю вачыма любові. Яе вочы адкрытыя на праблемы бліжніх. Яна звяртаецца да Хрыста, а адначасова паказвае і нам, што рабіць, калі прыходзіць крызіс. Зрабіце ўсё, што Ён, што Езус wam skaże. Tych lekcji mogłoby być więcej. Są całe traktaty, jak świętego Ludwika, mówiące o naśladowaniu Maryi. Może to jednak wystarczy. A nasi święci i kandydaci na ołtarze niech będą dla nas duchownymi przewodnikami. Bądźmy więc Kościołem, który wierzy, który widzi, który pomaga. Bądźmy Kościołem nie bojącym się przyjęcia tajemnicy. Maryja po prostu uczy nas tego, że Bóg jest miłością. Niech świadkiem tej Janowej mądrości będzie i Kościół, który pod krzyżem odnalazł w Janie samego siebie, gdy Jan wziął Maryję do siebie. Chcemy nazwać Maryję naszą królową i wpuścić ją do naszego życia jako królową, bo chcemy, by kierowała nami, by była naszą matką duchową i królową duchową. Nazywamy Maryję królową tym bardziej, o ile jej słuchamy. Nie tylko czcimy piękny obraz Matki Bożej, bo wygląda ładnie, piękny jest, bo wypada powiesić jej obraz w kaplicy, w domu, na ścianie. To za mało. Chcemy, by naprawdę miała coś do powiedzenia w naszym sercu, w nas samych, w naszych rodzinach. Wtedy jest naszą królową i wtedy ma to pełny sens, jeżeli modląc się na różańcu, wciąż wracamy do tej tajemnicy. Niech dzień dzisiejszy, dzisiejsza noc, dzisiejsze spotkanie, modlitwa pomoże nam w tym, aby Maryja z radością mogła być naszą królową i przez nas mieć więcej wpływu na nasze rodziny, na naszą ziemię, na nas samych. Amen. Niech będzie.